Так, я ўсіх вітаю, напішыце ласка ў чат, як мяне чуваць. Оп, а вось і я. Напішыце ласка ў чат, як мяне зараз чуваць. Наколькі добра. Вітаю пана фактар горада. Так, вітаю яшчэ раз тых, хто далучаецца. Напішыце ласка ў чат, наколькі мяне добра чуваць. І гэтаксама, каля ласка, падтрымайце прамы этэр падабайкай. Вось. І калі гэта магчыма, яшчэ ласка, пашырце спасылку на трансляцыю. Вы мне вельмі добра дапаможаце. Загадзя дзякую. Так, ну давайте я яшчэ напишу у тэлеграме, што стрым пашоў, і мы можам, пэўна, пачынаць. Так, у чаце піша, што нармальна чуваць. Гэтаксама пішуць вітанне з Украіны. Зі святом вас, беларусы. Таксама узаемна віншую, таму што сёння, 24 жніўня, Дзень незалежнасці Украіны. І, дарэчы, гэта важны момант. Далей я раскажу, чаму. Як гэта, у тым ліку паплывала і на нашу незалежнасць. Гэты факт. Добры вечар, пішуць. Добры вечар. Яшчэ раз вітаю тых, хто далучаецца, і бачу, што гледачоў пабольшала, значна пабольшала. Падтрымайце, ласка, прамы этэр трансляцыю падабайкай. І пашырце, ласка. Гэта вельмі мне дапаможа. Вось, давайте тады пачынаць. Што ж, давайте, можа быць, заменім гэты фон на штосьці более дасціпнае. Дайце я падумаю, на што. Было бы файна, можа быць, на фон штосьці паставіць. Зараз давайте гляну. Гэта з гукам, а без гука. Ладно, поставлю. Секундочку, зараз давайте поставлю что-небудь. Что-небудь. Ці вам і так нормально, каб ось так было. Окей. Сессия. Так, зараз давайте я зраблю наступным чынам. Пераключу зараз. Ось так. Здаецца, мяне так будзе добра бачна. Зараз дайце я сам гляну. У мяне, калі што, побач экран іншы. Я хачу заўпэўніцца, што яно выглядае нармальна. Так. Давай. Тым часам у чаце пішуць добры вечар з Нямеччыны. Вітаю. Зараз в київському метро всі такі гарні в вишиванках. То файна. То файна. У мяне таксама ёсць вышыванка. Я хацеў яе апрануць, але, на жаль, насамрэч вы не пабачыце яе нармальна, таму гэта не мае сэнсу. Добра. Сёння
Зноўку вітаю украінцаў у чаце. Сёння дзень незалежнасці ва Ўкраіны. Яшчэ раз віншую украінцаў. А заўтра, дарэчы, класна супала, што заўтра дзень незалежнасці ў Беларусі. На сённяшні дзень афіцыйны дзень незалежнасці ён замацаваны за іншым днём. І, дарэчы, ён, па-першае, нелегітымны, а па-другое, ён, скажем так, не адпавядае дню, таму што такое дзень незалежнасці? І чаму 25 жніўня сапраўдны дзень незалежнасці, дарэчы, як гэта было з 91-го года па 95-й. Бо у гэты дзень, зараз дайце я узгадаю, было 27 ліпеня і 25 жніўня. 27 ліпеня 91 года прынялі дэкларацыю аб незалежнасці, а 25-го, здаецца, яе зацвердзілі. Здаецца так. 25-го, ці я памыляюся? Давайте спраўджу, может быть, яно наадварот. Давайте я загуглю, потому что я тут 25-го 91 года. Правильно, а 27 ліпеня атрымоўваецца ліпеня... таксама выбівае дзень незалежнасці. Здаецца, я тут не памятаю, 90-м ці 91-м. Так, 90-м годзе. 90-м годзе дэкларацыя была прынята, а 25 жніўня яна уступіла, вось, дарэчы, сама дэкларацыя. Давайте на яе паглядзім. Вось дэкларацыя Верхоўнага Савета Беларускай, дарэчы, Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі яшчэ. Вось. І 25 жніўня, не буду паўтарацца, вы ўжо пачулі, што адбылося. Таму гэта сапраўдны дзень незалежнасці, і надалей святкавалі ў гэты дзень, 25 жніўня. Былі святы, былі сходы грамадою, людзі адзначалі, былі спевы. Вось. І атрымліваецца, што пасля таго, як менавіта што вось гэта дэкларацыя з'явілася, Верховны Савет яе прыняў. Потым пакрысе вось Беларусь пачала, скажам, ісці да сваёй незалежнасці. Гэта было крок за крокам. Гэта была вельмі цяжкая, вельмі складаная праца, таму што я неаднойчы чуў у інтэрнэце, чытаў, што ёсць меркаванне, нібыта незалежнасць Беларусі, вось беларусам у рукі сама упала. Вось нібыта Савецкі Саюз разваліўся, і беларусы самі па сабе сталі незалежныя. Гэта ўвогуле і блізка не так, то бок была праведзена проста каласальная праца, без якой Беларусь могла бы, я думаю так, што і застацца ў складзе Савецкага Саюзу, і ў далейшым могло быць яшчэ болей сумна, журбліва, і нам могла бы далучыцца ў склад Расіі, то бок быць яшчэ, скажем, такім праз гэту акалічнасць хуценька, не ведаю, акупавана, захоплена, штосьці жахлівае бы здарылася. А тут канкрэтна вось дэкларацыя аб незалежнасці. 25 жніўня яе зацвердзілі, яна набыла законную сілу. І далей вось пакрысе назва БСР, яна была перайменована ў Рэспубліку Беларусь. Былі зацверджаны нацыянальныя сімвалы ў якасці дзяржаўных. Нагадаю, гэта герб, пагоня і чырвона-белы сцяг. Гэта было зацверджана, гэта, скажем так, дзень незалежнасці як афіцыйнае свята. Яно афіцыйна адзначалася да 95-го года. Вось, адзінае, што не магу прыгадаць, афіцыйна святкавалася 27 ліпеня ці 25-го. Вось тут я сам і не памятаю, калі шчыра. Вось такім чынам можна пабачыць, людзі адзначалі з транспарантамі, з нацыянальнымі і ўжо дзяржаўнымі сцягамі.
чырвона-белымі з надпісам «Жыве незалежная Беларусь». Бадай, атрымліваецца, што так, 27 ліпеня быў афіцыйным ўсё ж такі днём незалежнасці, а 25-га, пэўна, людзі адзначалі самастойна. Вось. Я больш выступаю за 25 жніўня, таму што гэта больш адпавядае, таму што яно не экалагічна, што 27 прынялі, а 25 зацвердзілі. То бок гэта ўжо факт, што ўсё. Беларусь, яна суверэнная, незалежная, ўсё, як ні круці. Ніяк ужо не перайграеш. Вось, я за 25 жніўня. Я за той, каб у будучыні ўжо у будучай Беларусі было 25 жніўня як дзень незалежнасці. А на сённяшні дзень азначаецца як дзяржаўнае свята вельмі дзіўны дзень вызвалення Менску. Дарэчы, і самае смешнае, што у гэты ж дзень, але калі было Вялікае княства Літоўскае, у 1660 годзе, здаецца, давайте я спраўджу, таму што адна справа, калі я ролікі записываю, тому што у мяне ёсць тэкст гатовы, а зусім іншае все ж таки вам расказваць, і я вельмі баюся вам даваць няправільную інфармацыю, все ж таки хочацца яе пацверджаць. Вызваленне Мінску, здаецца. Вызваленне Мінску. Так, 3 ліпеня. Я маю рацыю. 3 ліпеня, да, мне гэта падабаецца, што 3 ліпеня азначаецца афіцыйны дзень незалежнасці Беларусі, і самае смешнае і цікавае, што фактычна гэта дзень, калі вызвалілі савецкія войскі Менск, і ўсходнюю частку Беларусі ад нацысцкіх фармаванняў, нацысцкіх захопнікаў. Але быў вызвалены толькі Менск, і заходняя частка Беларусі яшчэ была пад акупацыяй. Гэта я ўжо не кажу, што адна акупацыя змянілася на іншую акупацыю. Окей, мы гэта адкінем, што савецкая акупацыя, то бок, заменіла нацысцкую. Адкінем гэты момант, возьмем за тое, што сёння у Беларусі вся савецкая гісторыя, на ёй будуецца вся ідэалогія, гістаграфія, на ёй робіцца акцэнт у выкладанні гісторыі ў школах, іншых навучальных установах, і, адпаведна, зараз, выбачаюся, вечарам мне аж думка збіваецца. Збіваецца думка, трэба яе лавіць. Так, пра што гэта я? Дык вось, паводле афіцыйнага пункту гледжання на гісторыю, все савецкае гэта добрае. Карацей, гэта і ёсць падмурак у сучаснай Беларусі, скажем так, гэта ёсць падмурак, на якой базуецца ўвогуле вся ідэалогія Лукашэнкі, і все, што ён, скажем, будуе вакол сябе, ці збудаваў, ці нават разбурае заўсёды з пункту гледжання савецкай гістаграфіі. Вось. І атрымоўваецца, што вызвалілі Менск, вызвалілі ад нацысцкіх акупантаў, захопнікаў, але ж другая частка Беларусі ўсё адно ж была пад была пад немцамі. І які сэнс? Гэта раз, па-другое, перад гэтым савецкая Расія, Савецкі Саюз, ён дзеліў Беларусь проста няшчадна на кавалкі. Можна прыгадаць, хачу прыгадаць, што менавіта ў Смаленску была абвешчана ССРБ, Савецкая сацыялістычная Рэспубліка Беларусь. А потым, што адбылося? Смаленшчыну у нас забралі ў склад Расіі, потым забралі усходнюю частку Беларусі, Гомельшчыну, Магілёўшчыну, Віцебшчыну, і толькі потым, праз доўгі час, гэта з цяжкасцю павярнулі, і то дзякуючы нашым дзеячам, нашым яшчэ тым камуністычным беларускім дзеячам, які ўсё ж такі спрабавалі неяк хоць штосьці рабіць у нацыянальных інтарэсах
І яны, скажем, адваявалі гэты часткі нашых земель, каб іх вярнулі, але смаленшчыну нам так і не павярнулі. Ось. Ну, то бок, і дарэчы, Полацак наша вельмі важная сталіца духоўная, увогуле, дзе ўзнікла полацкае княства. Гэта наш духоўны цэнтр, там стаіць Сафія, там мы памятаем з вамі легенды пра Ўслава Чарадзея, пра Еўрасіню Полацкую, пра князя Вячку, які бараніўся ад крыжакоў. І гэта наш цэнтр, які таксама Расія хацела заставіць у сваім складзе. І таксама з боем неяк атрымалася все ж таки вярнуць. Хаця можна дыскутаваць, што насамрэч камуністы такія людзі, што з імі немагчыма дамаўляцца, і калі павярнулі Полацак, можа быць, проста пашанцавала. Можна дыскутаваць. Ну, я ўжо рабіў выпуск, што все ж таки спрачаліся і даспрачаліся да таго, што все ж таки павярнулі назад. Вось, акрамя Смаленска. А тым часам, дарэчы, іншыя часткі, напрыклад, Беласточчыну, якая была ў складзе Савецкай Беларусі да 40-го году, ну, аддалі Польшчы, напрыклад. То бок Беларусь яшчэ і згубіла ў тэрыторыю. То бок Беларусь па сканчэнні Другой светнай вайны адзіная краіна, якая ўвогуле згубіла тэрыторыі. Адзіная краіна, якая згубіла тэрыторыі, а не прыдбала альбо захавала, дык яшчэ і шмат людзей загінула. Просто таму, што двое шалёных дыктатара вырашылі паваяваць. Сталін і Гітлер. Так, давайте я зараз зверну увагу на чат. Так, чамусь чат не гартаецца нармальна. Гартаецца. Окей. Вы ўжо шмат панапісалі, шаноўнае гаспадарства, давайте. Выбачайся, калі я чыесьці пытанні буду прапускаць, таму што вы шмат пішаце, а я больш канцэнтруюся на тым, каб вам сёння максімальна распавесці падчас прамога этэру трансляцыі. Напэўна, прамога этэру, так казаць, больш калькавана. Пэўна, правільна казаць трансляцыя. Ну, буду казаць трансляцыя. Падчас трансляцыі, калі ласка, не крыўціся, божа, не будзем з вамі ў крыўдзе. Калі ласка, дублюйце свае пытанні яшчэ, пакуль я не пабачу. Я буду за гэта вам вельмі ўдзячны. Так. А што значыць прапар бел-чырвона-чырвоны? Бел-чырвона-белы. Ці бел-чырвона-чорны? О, якое цікавае пытанне. Я разумею, пра што ідзе гаворка. Гэты сцяг можна пабачыць падчас пратэстаў гарачай весны, здаецца, супраць... Не гарачай весны. Былі пратэсты ў 90-х гадах супраць інтэграцыі з Расіяй. І там моладзь спальвала на дарозе, можна пабачыць здымак. Может быть, зараз загугліць, давайте паспрабую. Яна спальвала расійскі сцяг і несла сцяг бел-чырвона-чорны. Было такое. Бел-чырвона-чорны сцяг. Боже, што гэта за жах? Вось гэта. Дарэчы, яшчэ важны здымак. Сёння трэба будзе яго захапіць. Таксама нешта цікавае. І гэта важна. І гэта важна. Ой, класны. Колькі класных здымкаў. Вось ён. Знайшоў. Вось такі сцяг быў. Тут няма апісання. Калі шчыра, я зараз сходу не прыгадаю азначэнне гэтага сцяга. Я памятаю, што я дзесьці глядзеў тлумачэнне, але я ўжо не памятаю. Але як факт, гэта было. Гэта было вось такі сцяг. Здаецца, гэта былі пратэсты супраць інтэграцыі. І не памятаю, які год, здаецца, 96 ці 98. Ну, напэўна, я зараз не знайду так хутка, хаця, калі 98? Можа быць, 98 быў?
ці нулявыя супраць Расіі. 90-й, можа быць. Не знаходзіць. Аніяк не знаходзіць. Моладзь спаліла расійскі сцяг. Можа быць, так знойдзе. О божа. Жах. Не. Мы гэта прыбіраем. Мои вочы. Балюча. Ладно, давайте... Я зараз не адкажу на гэта пытанне. Давайте гэта пакінем на наступны этэр, на наступную трансляцыю. Я для вас знайду гэту адказ на гэта пытанне. Можете нават не гугліць. Давайте я гэту працу возьму на сябе. У наступную суботу будзе наступны этэр. І дарэчы, вось такая, давайте будзе прэм'ера. У чаце пыталі, калі будуць выпускі. Вось, ужо гатовы выпуск, я яго ўжо падрыхтаваў. Заўтра выйдзе выпуск, не буду называць на якую тэматыку, давайте гэта будзе інтрыга. Заўтра я выкладу ў першай палове дня, я пакуль не прыдумаў у якой, калі шчыра, але гэта будзе першая палова дня. Таму сачыце, калі ласка, націсніце на званочак на маім YouTube-канале, каб вы пабачылі, таму што вам прыйдзе апавяшчэнне. І я вырашыў, што буду рабіць такім чынам, што калі выходзіць выпуск, і я праз тыдзень у суботу, прыкладна ў такі ж час, а 8 вечара па польскім часе, альбо а 9 па беларускім часе, зноў калькую. Казаць па часе гэта калькаванне. Згодна з беларускім часам. А 9 згодна з беларускім часам, альбо паводле. І я, калі будуць выходзіць выпускі, я буду на этэрах, на трансляцыях более пашырана расказваць пра тэматыку відэа. То бок я, допустим, не ведаю, там, падрыхтаваў пра як, допустим, крылатыя гусары вызвалілі Менск ад маскоўскіх захопнікаў. Выйшаў выпуск, ён, допустим, невялікі, на 5 хвілін, на 8, а у наступную суботу я зраблю этэр, дзе буду прям падрабязна, там, нейкія цытаты знаходзіць, зачытваць нейкія здарэнні, які не ўвайшлі ў выпуск. То бок гэта будзе такая пашыраная інфармацыя. Таму вось я расказваю, каб вы ўжо маральна падрыхтоўваліся, што этэры зараз будуць пастаянна. Яны будуць на сталай аснове, заўсёдна. І, допустим, калі выпуск вышла трансляцыя, і, допустим, я праз трансляцыю выпуск на наступным тыдні не выпусціў, то тады праз наступную суботу будзе проста размоўны этэр, дзе буду з вами размаўляць, адказваць на ваши пытанні. Вось пры гэтым давайте будзем рабіць такім чынам. Я бачу вось пытанне ў чаце, допустим, пра вось гэты сцяг бела-чырвона-чорны. Давайте буду проста збіраць ваши пытанні, шукаць цікавую інфармацыю для вас і будзем раскрываць на адмысловых этэрах, размоўных, і будзем рабіць такім чынам. І таксама, калі ласка, напішыце ў чаце зараз, на якія тэмы вы жадаеце пабачыць наступныя выпускі. Вось. Ну і таксама, дарэчы, папрашу вас, калі ласка, шаноўнае гаспадарства, падтрымайце прамую трансляцыю. Пра божа, я зноў кажу прамую трансляцыю. Проста падтрымайце, калі ласка, гэтую трансляцыю падабайкай, і калі маеце магчымасць, яшчэ пашырце, калі ласка, спасылку. Я буду вельмі вам удзячны. Ну а гэтаксама, калі вы заўзееце за мой канал, за мой контент, вам падабаецца, што я раблю, вы можете падтрымаць мою дзейнасць на Патрыёне альбо у спонсарскай падпісцы на Ютубе. Бо на даны момант, вось толькі дзякуючы гэтай падтрымцы, у мяне ёсць магчымасць ствараць контент. Допустим, сёння, напрыклад, сёння я вырашыў нарэшце зрабіць падпіску на штучны інтэлект, называецца Леонард. Ну, вось гэтыя грошы я беру з гэтых падпісак, тому што гэтыя все сродкі ідуць на менавіта контент. То бок я пастаянна стала палепшаю якасць, і вы, дарэчы, пабачыце, што заўтра будзе карцінка яшчэ лепш, чым была, тому што я прыдбаў новую камеру. І таксама дзякуючы вось гэтай падтрымцы маіх патронаў. Толькі дзякуючы ёй. Якасць зноў зараз палепшылася, то бок я купіў камеру, і вы пабачыце, што там просто это просто з двух рук
ашаламляльная карцінка, яна просто вау. Я сам наткніўся, што все трэба, ну, вось, з новай камерай, з новымі сіламі, з новым натхненнем рабіць контент. Рабіць контент, таму што там такая смаката, і плюс зноўку чаму такая затрымка по контенту. Зараз вось я пачаў актыўна яго рабіць, зараз выпуск заўтра выйдзе, я зараз пачну рабіць наступны выпуск, бо зноўку раней выпускі стала выходзілі, бо яшчэ ці год таму, я ўжо не памятаю, я выйграў у школе беларускага блогера, яны мяне падтрымлівалі, яны дапамагалі мне манціраваць выпускі і рабіць прэв'ю, вокладкі, а гэта вялікая праца насамрэчы. І як толькі вось падтрымка скончылася, я пачаў самастойна вучыцца монтажу, таму што я зразумеў, што у монтажы, так як я ўвесь монтаж аддаваў ім і вокладкі, я не ўмеў рабіць ані монтаж, ані вокладкі, і зараз я проста вучыўся манціраваць у After Effects. After Effects — гэта праграма, якая дазваляе рабіць анімацыі. Пакуль што я іх раблю досыць простыя, прымітыўныя, але яны класныя. Яны нашмат лепш, чым той было ў мінулых выпусках. Это праўда. І вось вучуся у тым ліку працаваць у фоташопе. Сёння я вырашыў узяцца за штучны інтэлект, каб яшчэ вучыцца праз яго ствараць вокладкі. Ну вы заўтра пабачыце, я зараз палепшаю свае навыкі, удасканальваю, і таму выпускі будуць усё хутчэй і хутчэй выходзіць, часцей дакладней. Таму што я займаюся гэтым, я вучуся, я раблю, і зараз усё гэта проста звалілася на мае плечы. Стараюся. Ну і плюс яшчэ зараз лета, я так супала, што мы з жонкай леталі на адпачынак, і неяк я так выпадаў, і ось зараз я ўжо у бойвым духу. Ну добра, я зараз адцягну увагу, давайте вернемся да Дня незалежнасці. Калі у вас ёсць сцяжок, і калі вы у бяспечным месцы, можете яго падняць. Ось у меня ёсць, і, дарэчы, цікава, што гэты сцяжок набыў ва Ўрославе ва ўкраінцы. Там украінка прадавала украінскую, польскую сімволіку і беларускую. Это было цікава. Я ў яе прыдбаў, ось у мяне ёсць сцяжок. Я вельмі рады гэтаму. Ну, давайте вернемся да Дня незалежнасці і пагляджу, што вы мне пішаце. Заадно, давайте гляну, што вы мне пішаце. Вітаю ўсіх, хто далучаецца да чату, да трансляцыі. Вельмі прыемна. Калі у вас ёсць пытанні, задавайце, ласка, буду па чарзе патрошкі адказваць. Таксама, дарэчы, цікавае пытанне. Я вось задумаўся, што я так назіраю за рознымі контент-мейкерамі. Напрыклад, мне падабаецца украінскі канал імені Шапчэнкі. І я заўважу, што вось розныя каналы, якія ўжо даўно працуюць, яны ўжо мільённікі, яны шмат контенту выпусцілі, яны бяруць не толькі ўжо нацыянальную гісторыю, а яшчэ і суседзяў. Напішыце ласку чат плюс, я зразумею, проста плюс. Ці хочаце вы пабачыць у далейшым яшчэ выпускі на не толькі гісторыю Беларусі, а, допустим, нашых суседзяў, гісторыю Украіны, гісторыю Польшчы, гісторыю Эстоніі, не ведаю, іншых краінаў. Допустим, вось знакамітая падзея, дарэчы, таксама тэматычна ўзгадаю да Дня незалежнасці. Таксама іх быў, як яны ішлі да незалежнасці, вельмі класная гісторыя. Альбо пра польскую салідарнасць. Я, напрыклад, быў у Гданьску у музеі салідарнасці, і гэта проста вау. Таксама можна зрабіць такі выпуск па-беларуску. А чаму не? Такога яшчэ не было. Таму што, я думаю, патэнцыйна ёсць людзі, беларусы і украінцы, якія мяне глядзяць, якім было б цікава паслухаць пра польскую салідарнасць, і было б цікава у беларускай мове, таму што зразумела, што можна глянуць на польскай мове, але
не ўсе е разумеюць, тому што я, напрыклад, каб пачаць разумець польскую мову, мне спатрэбілася шмат часу практыкі, вучобы, навукі, і зараз я спакойна разумею, трошкі умею размаўляць на базавым узроўні, то бок элементарна ва ўжондзе, у шпіталі я змагу штосьці сказаць, там патлумачыць, што мне дзе баліць, альбо ва ўжондзе данесці сутнасць справы, існасць справы. Вось. Але спатрэбілася практыка для гэтага. Дарэчы, плюсы ёсць, але ёсць і мінус. Ага, ёсць і мінус. Так, мяне пан Алексей папярэджвае, што так, спадар, спыніся, а то наабяцаеш з намёкам, што не выканаеш. Я тут, насамрэчы, агучваю тое, што ў мяне даўно было ў думках. Я гэта пытанне ўжо даўно запытваў год таму, і тады гэта не надта набрало, скажем так, падтрымкі. І зараз я проста перапытваю, таму што ў мяне рэальна ёсць такое жаданне, таму што я рэальна, з вялікім задавальненнем зрабіў бы выпуск пра салідарнасць польскую, альбо, напрыклад, як здабывалі незалежнасць Літува, Латвія, Эстонія, альбо як здабывала незалежнасць Украіна. Цікава. То бок не толькі акцэнт на беларускай гісторыі, а вось і пра нашых суседзяў, чаму і не. Менавіта вось прям пра іх. Таму вось я і пытаю, ці будзе гэта мець попыт сярод вас? Ну, давайте пойдзем далей. Я, напэўна, спыніўся на тым, што незалежнасць 25 жніўня проста ў рукі беларусам не выпала, не звалілася там з неба, яе не падабралі на зямлі. Гэта была вельмі цяжкая праца. Чаму? Таму што ў парламенце, давайте вось гэты здымак класны, я прям цягнуся ад яго. Цягнуся з яго. А дзе здымак? Давайте знайду здымак. Во, класны здымак. Як яго можа захаваю. 25 жніўня. Давайте сюды перайду. І што, не працуе? Ты глядзі. Ну так, нехай будзе. Это была вельмі цяжкая праца, таму што Вярхоўны Савет, для разумення, ён складаўся з трох фактычна палітычных сілаў. Пранацыянальнай, прадэмакратычнай, цэнтрысцкай і антынацыянальнай. Пранацыянальную гэта вось сілы, гэта у асноўным партыя БНФ, Беларускі народны фронт адраджэння. Іх варта назваць дэпутаты незалежнасці, гэта важны момант. Я зараз скончу гэту думку, колькі сіл палітычных, а потым патлумачу чаму. Другая сіла цэнтрысцкая, дэмакратычная, гэта Станіслаў Шушкевіч. Гэта спадар Станіслаў быў кіраўніком Верхоўнага Савету, старшынёй, калі правильно казаць. А трэцюю антынацыянальную сілу складаў Кебіч. Кебіч быў старшынём Савету міністраў. Ён быў старшынём Саветаў міністраў. Ось такія тры сілы. Дэпутаты незалежнасці, іх было мала. 35 чалавек. І менавіта яны унеслі ў залю паседжання чырвона-белы сцяг. Вы можете пабачыць, што ён такім чынам схаваў за сабой савецкі сцяг, чырвона-зялёны з савецкім гербам. І гэта зрабілі дэпутаты незалежнасці. Чаму іх варта назваць дэпутаты незалежнасці? Таму што менавіта гэтыя людзі, здаецца, іх было 35 чалавек, а іншая камуністычная номенклатура,
То бок все іншыя дэпутаты это камуністычная номенклатура, якіх было 221 чалавек. То бок 35 супроць 221. І яны зрабілі проста фенаменальную рэч, штосьці, немагчымае. То бок такое бывае, проста не ведаю. У фільме Марвел, дзе, допустим, «Войны бясконцасці», калі мсціўцы спачатку прайгралі Танасу, потым вярнуліся назад і перамаглі, і зрабілі нешта немагчымае. То бок яны, як казаў доктар Стрэндж, што яны змаглі здабыць адзін шанец на мільён і перамагчы. Так і тут. Такі падзеі, яны проста адбываюцца раз на мільён. Это, проста статыстычна немагчыма, каб такое здарылася. Але яно магчыма, яно здарылася. Таму што, чаму? Таму што дэпутаты незалежнасці, што вельмі важна, гэта класная рыса, яны былі вельмі рашучыя. Яны на з'ездзе, калі стваралі БНФ адраджэнне, яны на з'ездзе прынялі дэкларацыю, што іх асноўная мэта, вось БНФ адраджэнне, это здабыццё незалежнасці Беларусі. Всё. Яны гатовы для гэтага былі зрабіць усё. Хоць пакласці ўласнае жыццё. Всё, што заўгодна. Яны ішлі на таран. І не толькі тараны, яны распораз і уключалі хітрык і, зараз раскажу. Дэпутаты незалежнасці, чаму яны здесь рабілі нешта немагчымае? Па-першае, вось як Беларусь здабыла незалежнасць. Тут супалі вельмі удачна як вонкавыя акалічнасці, так унутраныя акалічнасці. Вонкавыя акалічнасці. Гэта 24 жніўня Украіна здабыла незалежнасць, і гэта як такі эфект, які паўплываў. І другі таксама важны момант. Гарбачоў распусціў камуністычную партыю ці Расіі, ці Савецкая, здаецца, Расіі. Ён распусціў камуністычную партыю ці Савецкага Саюза. Сэнс у тым, што Гарбачоў распусціў у Маскве камуністычную партыю. І унутраныя акалічнасці, это, уласна, сам факт, што дэпутаты незалежнасці існавалі, што яны былі, тому што калі б іх не было, і незалежнасці не было па факце, фактычна. Самі дэпутаты незалежнасці і то, што іх прыхільнікамі былі выбітныя людзі, напрыклад, як Васіль Быкаў. Ён быў палкім прыхільнікам БНФ адраджэння і паралельна заўсёды, гэта вельмі крутая рэч, давайте я вам уключу, вельмі крутая рэч. Дэпутаты незалежнасці, яны вельмі, скажем, грамотна рабілі. Яны увесь час выходзілі на плошчу незалежнасці і выступалі перад грамадою. Яны тлумачылі ўсе свае дзеянні, што яны робяць, чаму яны гэта робяць, што здарылася, што адбываецца, якія планы. І гэта вельмі крута. І гэта глядзіш, гэта насамрэч, далёка рэдкасць такое пабачыць. І у нас такое было. У нас реально былі вельмі рэдкія класныя рэчы. Давайте уключу вось гэта відэа. Дзень незалежнасці. Віншую вас усіх са святам, з гэтым летнім, прыгожым, цёплым днём і з нашым упэўненым крокам у нашу будучыню. Гэтае свята афіцыйнае свята незалежнасці, хаця мы ведаем, што гістарычна Дзень незалежнасці 25 сакавіка. Гэта і ёсць сапраўдны дзень незалежнасці, і ў будучыні мы будзем яго так і святкаваць. Але гэты дзень мы таксама павінны адзначыць. І я хочу растлумачыць, чаму мы адзначаем гэты дзень. Таму што гэта этап да незалежнасці. У 90-м годзе, 27 ліпеня, была прынята дэкларацыя аб незалежнасці. Тады гэта была пустая паперка, так думалі чыноўнікі. І яны аднесліся даволі лёгкадумна да патрабавання Гарбачова, каб усе рэспублікі Савецкага Саюза прынялі дэкларацыю аб незалежнасці. І вось яны пачалі рыхтаваць гэтую дэкларацыю цераз пень-калоду, ніхто з іх працаваць асабліва не хацеў, падрыхтавалі нейкі там лядашчы праект, і всё на гэта.
І вось тут у працу уключылася апазіцыя. Мы вельмі скрупулёзна працавалі над гэтым праектам. Практычна мы яго падрыхтавалі на 90%, улічваючы іхную ляноту і іхні сцэнічныя адносіны да таго. Яны думалі ўсё роўна адной паперкай меней, адной болей, яны прывыклі прымаць гэтыя паперкі, нічого з этого асабліва ўплываць на лёс іхні не будзе. І вось калі у Верховным Савеце пачала гэта дэкларацыя прымацца, я прымалі 2 дні. Апазіцыя вельмі актыўна удзельнічала, змагалася за кожнае слово, за кожную фармулёўку. А трэба сказаць, што перад гэтым Народны фронт падрыхтаваў свой тэкст дэкларацыі аб дзяржаўнай незалежнасці. І на першай жа сесіі ён быў зачытаны, гэты тэкст дэкларацыі Народнага фронта. Тады яшчэ не было мовы аб суверэнітэце, аб дэкларацыі, тады яшчэ Гарбачоў не павярнуўся, як потым, але гэта ўжо Народным фронтам было падрыхтавана. І вось калі гэтую... Ну вось, дарэчы, у чаце пытаюць, гэта Шушкевіч, не. Украінцы, шаноўныя украінцы, гэта Зенон Пазняк, дэпутат незалежнасці 12-го склікання, гэта было 12-е скліканне. І ён у тым ліку быў кіраўніком БНФ адраджэння. Вось спадар Зенон і расказвае, што з вялікімі цяжкасцямі яны прынялі дэкларацыю аб незалежнасці і зацвердзілі потым яе. Але чаму атрымалася? Дарэчы, дзякуй, што паправілі ў чаце, што распусціў камуністычную партыю не Гарбачоў, а Ельцын. Дзякуй, я агаварыўся. Таму што, так, направду, гэта Ельцын. Ёсць здымак, дзе ён там на танках стаяў, выходзіў на вуліцу. І, адпаведна, яшчэ быў штурм Дому Рада, ці што? Я так не прыгадаю адразу. Ну, такі здымак ёсць, дзе ён там на танку. Было такое. То бок, камуністычная ўлада, яна супраціўлялася, яна абвясціла аб надзвычайным становішчы. Ну, вось іх заарыштавалі, распусцілі. І гэта мела свой уплыў. Чаму гэта так важна, вось гэты момант? Таму што камуністычная номенклатура ў Беларусі, яшчэ ў БСР, Савецкай Беларусі, яны разгубіліся, яны не ведалі, што будзе далей, тому што іх арыентырам была Масква. Ось гэта, напэўна, ключавое, што заўсёды нам, беларусам, перашкаджала ў здабыцці незалежнасці, гэта ось ключавых пэўных асоб, гэта арыентацыя на Маскву. Але тут гэта нам сыграла на руку, тому што яны глядзелі, разяўшы рот, на Маскву, а там нешта адбываецца, а там камуністычную партыю распусцілі яшчэ і з танкамі. Ну, всё. І тут дэпутаты незалежнасці, яны не згубіліся, вось яны не згубіліся. Яны націснулі своечасова на рахманную камуністычную частку, пакуль яны такія разгубленыя, пакуль яны там дзесьці вітаюць в аблаках, летаюць у аблаках. І проста націснулі, што альбо сёння, альбо ніколі. І такім чынам зараз вельмі паказальна, што дэпутаты незалежнасці збіралі людзей на мітынгі. Гэта таксама важна, тому што гэта таксама ўплывала на эмацыйны стан дэпутатаў. Для дэпутатаў незалежнасці гэта была такая падтрымка эмацыйная, а для камуністычнай частцы гэта такое. Ну, яны баяліся, яны не разумелі, што будзе далей. Ось, можа быць, іх там ввогуле людзі парвуць на вуліцы, не зразумела, што будзе. Ну, вось такое. Таму у чаце зазначаюць, што так, людзі пішуць, што Дома Рада быў у 93-м. Іншы чалавек піша, што ў 91-м. Давайте справдзім, тому што, як я і кажу, мне падчас трансляцыі цяжка прыгадваць інфармацыю, тому што гэта і не выпуск, дзе ў мяне ёсць гатовы тэкст, які я сотні разоў, а то і тысячы перачытваю, вычытваю, ну, каб ён быў правільным. Тут, канешне, трэба прыгадваць. Ну, давайте загуглю «Шторм у Москве».
Вось гэты дом. 93 год. Ага. А калі распусцілі тады? Роспуск камуністычнай партыі. Так. Хто я распусціў? Давайте знойдем. Ну вось, глядзіце. Так, я трошки наплытаў падзеі. Штурм дома быў 93 годзе. Дзякуй, што заважылі ў чаце. А канкрэтна роспуск камуністычнай партыі адбыўся 91 годзе. Ельцин і Гарбачоў выдалі сумесны дакумент аб роспуску КПСС. Ось тут, дарэчы, значыць, я меў рацыю, калі сказаў Гарбачоў. Проста я не сказаў яшчэ Ельцин. То бок яны абодва. Окей. Яны абодва выпусцілі гэты дакумент. Ельцин і Гарбачоў. Гэта быў 91 год. І 25 жніўня вось дэкларацыю аб незалежнасці Беларусі ёй надалі законную сілу. Тому што, нагадаю, 27 ліпеня 90 года дэкларацыя была прынятая, але яна не мела юрыдычнай сілы. То бок гэта была паперка. Важны момант, што яе прынялі. Не прынялі, як-то. Прынялі, правільна. Прынялі. А 25 жніўня яна здабыла юрыдычную законную сілу. Дзякуй шчыра за жывое супольванне, шляхціш. Поспехаў, мне час ісці. Дзякуй, пані Андрусю, што завітаў. Класка завітвай яшчэ раз. Буду рады пабачыць. Таксама напішыце класку ў чат, я потым гэта, альбо зараз пагляну. У каторы час мне лепей праводзіць стрымы і ці суботу ці нядзелю лепш. Таму ці нармальна вам будзе час, калі гэта будзе 9 гадзіна па беларускім часе. Здаецца, ва ўкраіне таксама гэта 9 гадзіна, яна час супадае з беларускім, а ў Польшчы гэта 8 гадзіна. Ці вам трэба трошкі раней, каб гэта была 8 гадзіна па беларускім часе і адпаведна ўкраінскім. Таксама таксама ў чаце запыталі, давайте выключым гук. А дзе гук? Ён увогуле выключаецца у мяне ці як? Выключаецца. Давайте просто на фон што-нибудь паставлю, хай грае, каб было цікавей. Каб была, ведаеце, карцінка нейкая на фоне. Здаецца мне, вось фільм дакументальны. Хай ён будзе на фоне. Зворот да... Так, секунду. Без гука. Вось, гэта фільм, прысвечаны Дню незалежнасці 25 жніўня, здаецца. 25 жніўня. Тут вельмі класныя кадры. І давайте падказваю на ваши пытанні паралельна. Вось ідзе фільм класны. Просто ён на фоне. Можете глядзець, можете не глядзець, як хочаце. Можете прыгадваць, я могу спыняць, уключаць гук, калі хочаце. Два класных пытання ў чаце. Давайте першае пытанне. Было нават не пытанне, а сцверджанне, што вось дэпутаты незалежнасці здабылі незалежнасць уласна, і нібыта беларусам было фіолетава, то бок, большай масе, што там усё адно. Но тут, ведаеце, з аднаго боку так, гэта факт, што большай масе было ўсё адно. Але хібна глядзець на гэта з такога пункту гледжання, таму што, па-першае, так ва ўсіх краінах, усё адно любыя важныя падзеі, рэвалюцыі учыняе актыўная меншасць заўсёды. Большасць заўсёды гэта так атрымліваецца, яна прымае бок сільнейшага, мацнейшага. То бок яны глядзяць, хто перамагае. Перамагаюць тыя, хто незалежнасць.
тады мы з імі. Перамагаюць тых, хто супраць, мы тады з імі. Адзінае, што ёсць карэляцыя, што наколькі гэта пачуццё болей пафігістычнае ці меней. І тут, вядома, ёсць такі ўхіл, што тое пакаленне, якое выйшла з Савецкага Саюзу, яны больш у іх такі быў менталітэт прасавецкі, і яны не разумелі, што такое незалежнасць. Гэта ёсць такое, я згодны. Ну, гэта бы выправілася тым фактам, што калі б парламенцкая рэспубліка, дарэчы, можа быць, украінцы не ведаюць, Беларусь была парламенцкай рэспублікай. То бок прэзідэнцкая пасада, яна была ўведзена пазней. На пачатку яна была парламенцкай рэспублікай, і так я цягнуў увагу на кадр, я ж сам паглядзеў, я ўжо забыў, што я кажу. Парламенцкай рэспублікай, і калі б яна пратрымалася хаця б, вось, на мою думку, 10 год, 15-20, і вырасла пры незалежнасці пад чырвона-белым сцягам, з адзінай дзяржаўнай беларускай мовай, з адзінай мовай дзяржаўнай беларускай, з пранацыянальнай палітыкай. Новае пакаленне было б ужо нацыянальна арыентаванае, і гэта натуральны працэс. То бок гэта нельга вінаваціць беларусаў, што яны вінаватыя, што ім было ўсё адно на незалежнасць. А яны не разумелі, што такое незалежнасць. Як можна зразумець тое, калі ты гэтага не меў ніколі? Ну як? Таму што, напрыклад, чаму карціна кардынальна іншая у Літве, Латвіі, Эстоніі? Ну таму што да 40-го года, пакуль савецкая ўлада не захапіла, не акупіравала гэтыя краіны, яны жылі ў незалежнасці. У іх цэлае пакаленне вырасла пры незалежных краінах. І гэтыя людзі былі жывыя, калі адбываліся вельмі важныя падзеі, звязаныя з здабыццём незалежнасці, дакладней, адраджэннем незалежнасці, таму што ў нас гэтага не было у такім фармаце, каб гэта было такі працяглы час, каб вось прям вырасла пакаленне, якое потым дажыло да адраджэння незалежнасці, і гэтыя людзі прям прагнулі, таму што, ну, здабыць незалежнасць, таму што яны ведалі, што гэта. Ну, я не ведаю, нельга вінаваціць чалавека, дапусцім, я ведаю, што займацца, не ведаю, фізычнай актыўнасцю, напрыклад, гэта класна, гэта карысна здароўю. Іншы чалавек, ён ніколі не займаўся фізычнай актыўнасцю, напрыклад, я не ведаю, дапусцім, няхай гэта будзе варкаут ці плаванне. Я ведаю, што гэта класна. Вось я паплаваў, я там пааціскаўся ад падлогі, пападцягваўся, і я класна сябе адчуваю. Я адчуваю сябе болей здаровым. А іншы чалавек гэтага не разумее, напрыклад, які ніколі гэтым не займаўся, ён проста не разумее, пра што ідзе гаворка, пакуль ён сам не паспрабуе. Я лічу, што гэта проста элементарная псіхалогія чалавека, і інакш не бывае. Проста павінна вырасці пакаленне. Вось трэба зрабіць так, каб вырасла пакаленне. І, напрыклад, зараз сучаснае пакаленне, я да яго датычны, маладая моладзь у Беларусі, якая у Беларусі датычная да гэтага, да таго, што мы болей разумеем, што такое незалежнасць, чым тое пакаленне, якое выйшла з Савецкага Саюзу. І рэзка вось на іх ужо звалілася незалежнасць. То бок, мы, напрыклад, разумеем. Чаму? Таму што ёсць все ж такі розніца. Нягледзячы на тое, што існуе лукашэнкаўская ўлада, но, напрыклад, тое, што мяне натхніла, напрыклад, займацца прасоўваннем пра нацыянальнага кантэнту, гістарычнага, у тым ліку БНР-100, тады мне было 18 год, гэта быў 2018 год, я наведаў свой першы дзень волі ў сваім жыцці, і я калі пабачыў, што паўсюль лунаюць чырвона-белыя сцягі, герб пагоні, я паўсюль чуў беларускую мову, я са сцэны пачуў класную беларускую музыку, Нізкіс, Акута гралі. Я потым на паўторы Нізкіс і Акута слухаў цэлы месяц. Я абраў некалькі іх песен і толькі іх слухаў. Вось ніякую іншую музыку я не слухаў, толькі іх. Мне так моцна гэта зашло. І я натхніўся. Я пабачыў
прыклад, як гэта можа быць, як гэта можа быць класна. Я реально натхніўся. Да гэтага моманту, да 18 года, да таго, як я паступіў на сваю спецыяльнасць, звязаную з турызмам і экскурсазнаўствам, дзе я пачаў разбіраць падрабязна краязнаўства, гісторыю культурную спадчыну Беларусі. Да таго, як все гэта было, я не асабліва гэтым усім цікавіўся. І гэта у мяне было паступова. Дзякуючы майму дзедулю, які мне расказваў легенды, паданні пра Усіслава Чарадзея, пра Єврасіню Полацкую, пра Кацярыну II, якая, скажем так, захапіла нашу дзяржаву, Рэч Паспалітую. Пра ўласна Рэч Паспалітую ён мне расказваў, двух народаў. Пра Касцюшку, пра... Ну, вельмі шмат было, я нават так не прыгадаю. І гэта вось мой дзедуля. І, дарэчы кажучы, ён быў афіцэрам за часамі Савецкага Саюза, падпалкоўнікам. Ён ужыў у Полацку. І вось прыклад чалавека, які быў у гэтай сістэме як афіцэр, ён вось шчыра быў, меў у сэрцы беларушчыну. Ён шчыра цікавіўся гісторыяй. Я, на жаль, не ведаю, што на яго паўплывала. Але, ну, як факт, вось, дзякуючы яму гэтая любоў перадалася маёй маці, а ўжо потым мне. Вось гэта момант быў у маім жыцці. Потым спецыяльнасць, турагент экскурсавод, дзе я пазнаёміўся з краязнаўствам, гісторыю культурнай спадчыны быў такі прадмет. Мы вывучалі розныя каштоўнасці Беларусі. Потым ездзілі, падарожнічалі. Я прачытаў кнігу Дзяржынскага «Міфы аб гісторыі Беларусі», «Неблытайма з Дзяржынскім». І все, мяне панесла. Гэтай энергіі хапае дагэтулькі, я гэтым сілкуюся. Вось, я зарадзіўся гэтай энергіяй, я дагэтулькі гэтым займаюся, тому што, ну, я так захапіўся. Ну, гэта было паступова. Гэта паступова закладвалася ў мою галаву і, зрэшты, здзейнічала. Таму так, гэта все паступова дзейнічае. І, напрыклад, чаму я сказаў, што нават нягледзячы на антынацыянальны ўрад Лукашэнкі і яго палітыку, ўсё адно наша сучаснае маладое пакаленне, яно больш схільнае да незалежнасці, і яно разумее, што такое незалежнасць, у адрозненне ад таго пакалення, якое жыло ў Савецкім Саюзе і з яго выйшла. Ну, вось прыклад. БНР-100. Самыя розныя беларускамоўныя фэсты. Розныя культурніцкія, было процьма культурніцкіх івентаў, звязаных з культурай, гісторыяй, актывізмам. І все было па-беларуску, все было на беларускай мове. Я прыходзіў, і гучала беларускай мова. Было просто, ну, ашаламляльна класна. Я памятаю беларускамоўны фэст у 20-м годзе. Я памятаю, як пачалі ўзнікаць блогеры беларускамоўныя ў 20-19 годзе. Тыктокеры пачалі ўзнікаць пакрысе. Беларускамоўная музыка з'явілася, прынамсі, вось нізкі, дзецюкі, акуты, гэта ўжо наша стагоддзе, чаго не было раней у такой колькасці. І самае такое важнае гэта сам факт, што адбылася незалежнасць, тому што гэта все ўплывае на самасвядомасць. Таму што раней нават дэпутаты незалежнасці да 90-го года не верылі, што Беларусь можа быць незалежнай. Ну, гэта было некай вар'яцкай думкай, таму што Савецкі Саюз лічыўся, ну, адчуваўся нечым такім маналітным, вечным, а тут бамс, ён разваліўся. Ніхто не мог паверыць. Ну, яно як факт здарылася. Вось так. І таму таксама гэта ўплывае. Калі людзі жывуць у Савецкім Саюзе, яны не верылі ў незалежнасць і не былі гатовы да яе. І тут, калі людзі ўжо, маладое пакаленне вырасла, яно разумее, што такое незалежнасць, мы ўжо ведаем пра тыя падзеі 91-го года, 90-га, 91-го года і далей да 95-го года і далей, што адбывалася. І
у нас ёсць кнігі, у нас ёсць процьма кніг пра Вялікае княства Літоўскае, пра Рэч Паспалітую двух народаў, пра БНР, пра слуцкі збройны чын, пра зялёны дуб, антыкамуністычны супраціў, пра уласна вось падзеі 91 года ёсць кнігі. Напрыклад, дэпутата незалежнасці Сергея Навумчыка. Ён кожны год 91, 92 і так да 95 выдаў па кожнаму году сваю кнігу. Іх у вольным доступе можна знайсці і пачытаць. У нас гэта все ёсць, у іх не было. Ось мы падрыхтаваны, таму што ў нас гэта все ёсць. І мы чытаем кнігі, у нас ёсць кнігі па гісторыі. І я маю магчымасць ствараць для вас контент, і вы можете паглядзець, даведацца нешта новае, альбо ўспомніць то, што вы давно чыталі, ведалі, але маглі забыць, альбо прыемна ўспомніць, напрыклад, прыгадаць. І гэта зараз ёсць, а раней такога не было. І адзін з момантаў, чаму я займаюся сваёй дзейнасцю, ну таму што гэта мае сэнс. Я такім чынам фармую пра нацыянальную самасвядомасць, пра нацыянальны пункт гледжання. І гэта все адыграе сваю ролю ў будучыні. І пасля таго, як Беларусь сапраўды стане незалежнай, і потым гэта будзе важна. Гэта будзе умацоўваць незалежнасць. І я, і іншыя людзі, якія займаюцца кантэнтам, прасоўваннем гісторыі, культуры, беларускай мовы, музыкі, мастацтва і ўсяго іншага, што ўплывае на фармаванне нацыянальнай самасвядомасці. Это все важно. У якой навучальнай установы ты атрымліваў адукацыю? МКП? Так, я вучыўся ў Менскім каледжы прадпрымальніцтва, які знаходзіцца на ўруччы, гэта праўда. А як багата, на твою думку, маладых людзей, беларусів, думаюць і цікавляцца незалежнасцю Беларусі? Тут я не магу адказаць. Я не ведаю. Я не ведаю. У мяне проста такой інфармацыі няма, таму ні статыстыкі, а калі я скажу сваю думку, гэта будзе наабум. Я магу толькі абстрактна сказаць, што я адчуваю, што гэта колькасць пастаянна стала павялічваецца. Гэта як гэта я адчуваю? Я адчуваю гэта па кантэнту ў тыктоку, то бок узнікаюць новыя кантэнт-мейкеры, якія знаходзяцца ў самой Беларусі. Я бачу, што шмат людзей у іх пад каментарамі пішуць каментары па-беларуску, і гэта моладзь, гэта маладыя хлопцы і дзяўчаткі. Ну, гэта як узор, такі прыклад. Вітання з Ліды. Вітаю, але, ласка, калі вы з беларускіх гарадоў, не пішыце, адкуль вы, таму што гэта можа несці вам небяспеку, таму што, нагадаю, мой канал вызнаны экстрэмісцкімі матэрыяламі. То бок, калі у вас нікнейм, а не ваша сапраўднае імя, прозвішча, і калі у вас на аватарцы не ваш твар, а некая карцінка, окей. То бок вы можете спакойна зараз пісаць, але не пішыце, адкуль вы. Калі ласка, гэта важна. Дзякуй, што выдалілі гэты каментар. Вось. Так, вітам саўседзі. Сконт врацаю Літвіні. Я не до конца зразумеў пытанне. Што маецца на ўвазе? У якім сэнсе маецца на ўвазе, адкуль вяртаюцца літвіны? Ну адкажу, вітам саўседзі. Сардэчне вітам пана ПЛ. Шчыра і сардэчна вітам. Выбачайце, мне зараз галава ўжо не цяміць, таму я так, скажем так, магу трошки свае думкі выказваць запаволена і блытацца. Таму, направду, у мяне заўсёды вечарам пасля працы асабліва, а ў мяне сёння працоўны дзень, я заўсёды такі, у мяне галава ватная і цяжка фармуляваць. Вядома, калі б субота была у мяне выходным, мне было б выгодней дзесьці у сярэдзіне дня ладзіць этэр. Ну, як ёсць, ладно. Акут лепшыя, гэта праўда. Так, ну давайте далей пойдзем. Якія яшчэ ёсць пытанні? А на ютубе гэтыя фільмы ёсць? Так, гэта ёсць. Я гэта взяў з іншых каналаў. Калі я знойду... Давайте покажу вам.
калі я знайду. Ці не пакажу? А не пакажу. Ладно. Не пакажу. Давайте так. Калі я не адказваю на нейкія пытанні, калі ласка, іх захоўвайце і агучвайце на наступных этэрах. Я ваши пытанні буду збіраць і адказваць на іх у будучыні. Давайте зараз, пакуль не наспела гадзіна, калі нельга гаманіць, я абяцаў, я пісаў тых, хто прыйшоў з тэлеграмай і іншых маіх сацыяльных сетак, калі вы адтуль, я абяцаў вам песню незалежнасці. Я спецыяльна зрабіў такі клікбейт, што гэта песня незалежнасці і не пагоня, і не каравіцкі марш. Такая інтрыга. Што гэта за песня? Трошкі перад гісторыяй. Калі дэпутаты незалежнасці дамагліся таго, каб дэкларацыя аб незалежнасці здабыла юрыдычную сілу, законную сілу, дэпутаты незалежнасці ў гэты ж час, пасля гэтага моманту, выйшлі на плошчу, каб падзяліцца такой, цудоўнай навіной з грамадою. І не магу прыгадаць. Дэпутат незалежнасці, як жа яго завалі? Ці яго не шукаў раптам? Шкада, не сцягнуў яго здымак і не памятаю яго імя. Ай, сорам мне. Забыў. Ну, я гэтага чалавека прыгадваў у сваім выпуску вы можете знайсці на маім YouTube-канале пра 91-96 год, і там я на пачатку відэа прыгадваў, які дэпутат незалежнасці пачаў спяваць, і ён пачаў спяваць песню, і я лічу, гэта вельмі сімвалічна, і пра яе, дарэчы, мала хто ведае, што мне сумна, бо яна класная. А я сцягну яе ввогуле? А я яе насцягну. Я, канешне, геній. А яна у мяне адкрытая? Добра. Гэта песня называецца «Тры дарожанькі». Гэты дэпутат пачаў спяваць яе на плошчы незалежнасці, і я нездарма назваў яе песняй незалежнасці. Чаму? Таму што гэта песня прагучала ад дэпутата незалежнасці, і іншыя падхапілі грамада, дэпутаты, які былі побач, здаецца, Зенон Пазняк быў побач, яны падхапілі гэта. І гэта, сімвалічна, што ў гэты момант была заспявана песня на вершы Янкі Купалы. Зараз я ўключу, і вы ўсё зразумееце. Давайте паслухаем, і далей я вас навучу яе спяваць. Сумлявається,
классно спели. Классно спели. Так, стоп. Классно спели. Это Еваровые люди. Классное выкананне. Класныя галасы. І гэта ўзорнае выкананне, на мою думку. Давайте перайдзем куды-небудзь. Так, я знаходзіў. Дзе гэтая песня? Дакладней, гэта верш. Вось. Это Янка Купала. Верш напісаны ў 1920 годзе. Так, песня пра жаўнера, які выбіраў, па якой дарожанькі яму пайсці. Перад тым, як я пачну вас вучыць яе спяваць, калі ласка, патрымайце этэр падабайкай, націсніце, калі ласка, падабайку, калі вы яшчэ гэта не зрабілі. Націсніце, калі ласка, званочак. Званочак, усе разумееце, што такое званочак? Званочак. Ён знаходзіцца дзесьці побач каля падабайкі. Можна націснуць званочак, каб атрымліваць паведамленні, што выйшаў новы выпуск на маім канале, ну, пра актыўнасць майго каналу, таму што заўтра выйдзе новы выпуск. Я вельмі стараўся яго рабіць, вельмі шмат высілкаў у яго ўклаў, я купіў новую камеру, таму карцінка проста муа. Я нарэшце сам рабіў выпуск з нуля, таму што раней я даваў выпускі на монтаж іншым людзям, вокладку рабілі іншыя людзі, іншы чалавек, ну, іншыя людзі так. А зараз все сам. Таму так все доўга ў меня ішло, але зараз я буду паскарацца, таму што я ўжо ўмею рабіць той, што раней не ўмеў. То бок набыў нейкія новыя навыкі, прыдбаў. І таму зараз так зрабіў класны выпуск. Я вельмі задаволены, напраўду, таму што і карцінка сакавітая, сочная, сакавітая. Класны выпуск. Заўтра першай палове дня выйдзе. Таму, калі ласка, націскайце званочак, сачыце, і пашырце, калі ласка, трансляцыю. Гэтым вы вельмі дапаможаце у прасоўванні, калі ласка. Я буду вам вельмі ўдзячны. Ну, давайте падыдзем да песні. Так, у мяне тут камера. Як бы так асцярожна мне гук трошкі зменшыць, каб вам не ударыла па вушах. Не пужайцеся, я зараз зменшыў гук, таму што буду спяваць. Я вельмі хвалююся, таму што гэта песня ў мяне не пастаўлена, але я навучыць вас хачу яе спяваць, таму што мне важней куды сэнс, чым як я выканаю. Мне важней прасунуць гэту песню, каб вы ведалі пра яе, і праз год, можа быць, я ўжо лепей уже разом з вами заспіваем. А зараз давайте приступим. Тут вельмі все лёгка гучыць. То бок мелодыка, яна аднолькавая, все вельмі проста. Яно гучыць так. Зараз я вып'ю вады. Таму што калі вось так размаўляць доўгі час, вельмі сохне голас і цяжка. Ну, поехали. А ў бары тры дарожанькі, гей, тры дарожанькі, тудо ішоў жаўнер наш прыгожанькі, гей, наш прыгожанькі. Вось такім чынам спяваецца ўсё. Так, паспрабуйце, калі тихенько, давайте не перашкаджаць нашим суседзям. Ну, зараз я перашкаджаю. Но яшчэ ёсць 4 хвіліны да ціхага часу, тому што пасля гэтага як бы шумець нельга. Ну, тихенько давайте паўтарайце са мной. Паўтарайце разам са мной. Давайте далей. Ладно, давайте паўторым «А ў бары», а потым далей пойдзем. Давайте разам. А ў бары тры дарожанькі. Ёсць? Ідзем далей. Гей, тры дарожанькі, тудо ішоў жаўнер наш прыгожанькі, гей, наш прыгожанькі,
Стаў глядзіць жаўнер, сумняваецца, эй, сумняваецца, па якой пайсці надумляецца, эй, надумляецца. Ну, як атрымалася? Давайте канцоўку, я не буду ўсё спяваць. Вось ключавое. Вось гэтыя часткі, яны ключавыя тут. Выбіраў жаўнер трэцю сцежаньку, эй, трэцю сцежаньку, бо вяла яна ў родную межаньку, эй, родную межаньку. І забеў жаўнер той прыгожанькі, эй, той прыгожанькі, а ў бары тры дарожанькі, эй, тры дарожанькі. Так. Так, пишут, что нібыта микрофон не працаваў. Мяне падманваюць, дайце паслухаю. Мяне падманваюць, дайце я паслухаю сам, самастойна. А ну-ка. Ну, все чуваць было. Што мяне падманваюць? Все было чуваць. Калі вам спадабалася, як я спяваў, калі ласка, націсніце падабайку, я стараўся. Здаецца, нават трапляў у ноты. Нават. Пётр Садоўскі я спяваў. Боже, люблю Беларусь, ты святы чалавек. Так, гэта быў Пётр Садоўскі, дэпутат незалежнасці. Безумоўна, вось. Давайте глянем на спадара Петра. Гэта ён. Вось яны на плошчы. А яно будзе адкрывацца? Так. Ці не адкрываецца? Ой, як кепска, ну ладно. Ну вось так. Спадар Беленькі, Юрась Беленькі, уласна Сергій Навумчык. Хіба гэта Пётр, спадар Пётра? Ці не? Напісана, што так, Сёдор Садоўскі Пётр. Напэўна. А не, вось спадар Пётр. Это не Пётр быў. Это я наблытаў. Спадар Пётр ніжэй, вось ён. Дарэчы кажучы, здаецца, а з кім ён? З Карпенкай? Ну, так, напісана Карпенкоў. Цікава. Ну, вось ён. Ён заспеваў гэту песню. Вось вам у капелку яшчэ адна песня. Таму што звычайна многія беларусы ведаюць толькі Купалінку, Пагоню, Магутны Божа і Крывіцкі марш. Гэта добра. Я гэта шаную. Вось. Але вось я за тое, каб прагрэсіраваць і вывучаць новыя песні. Давайте гэта рабіць. О, дарэчы, Пагоня. Прикольна. Пагоня, глядзіце. А реально Пагоня. Клас. Так. Ну, давайте зараз я почитаю, что вы мне пишете. Так. Пан Маріуш пише. Сконд врацалі літвіни до пісні Вайдылёты. Сконд літвіни врацалі. З ноцны врацалі вытечкі
tłumy brańców niemieckich z powiązanymi rękami, ze stryczkami na szyjach, biegną przy koniach zwycięzców. Zwycięzców. Ну, калі гэта песня, то цікава. Я пра такую не чуў ніколі. Цікава. Так. Чи пан Шляхтич все життя спілкувався білоруською? Якщо ні, то як прийшов перехід на білоруську? Ні, я не все життя розмовляю у білоруській мові, на жаль. Я перайшоў на беларускую мову ў 2018 годзе. Так склаліся акалічнасці. То бок я ўжо раней падчас трансляцыі падзяліўся, што увогуле на мяне паўплывалі свята Дзень волі БНР-100. Гэта было велічна, гэта было класна. Кніга Дзяржынскага «Міфы аб гісторыі Беларусі». Ён там уздымаў праблематыку, што мы, беларусы, маючы шматстагоддзевую гісторыю, шматстагоддзевую мову, багацце такое духоўнае і культурнае, мы спажываем, мы камунікуем у расійскай мове, спажываем расійскі контент, ну, фільмы глядзім, чытаем дзеці расійскія казкі, называем дзяцей на расійскі лад, а не на беларускі, цікавімся расійскай гісторыяй, а не беларускай. І мне стала крыўдна, напраўду, гэта прям такі дысананс і боль выклікала. Я калі гэта чытаў, мне прям унутры было так не па сабе, што няправільна. Гэтую сітуацыю трэба выпраўляць. Мая спецыяльнасць. Я вучыўся ў Менскім каледжы прадпрымальніцтва, і на другім курсе пачаліся паводле маёй спецыяльнасці прадметы. Я ўжо казаў, гэта краязнаўства, гэта экскурсазнаўства, гэта гісторыка-культурная спадчына. То бок мы вывучалі па гісторыка-культурнай спадчыне аб'екты. Гэта, ну, напрыклад, Сынкавічы, Гервяты, Мураванка і шмат іншых. Я так сходу адразу не прыгадаю, ну, то, што першае прыйшло ў галову. І там было шмат аб'ектаў, здаецца, да 60 аб'ектаў было на іспытах. Іх трэба было ведаць. І мне падабалася, я прямо захапіўся, і я потым амаль усе аб'ехаў, то бок я нават, калі ўжо Польшчу пераехаў, я паглядзеў, ну, я вырашыў вылучыць на мапе Беларусі все тыя пункты, дзе я быў увогуле. І вся заходняя частка Беларусі, яна проста забіта запар. Все проста ў гэтых пунктах, пунктирах. Я шмат дзе быў. І, дарэчы, ва ўсходняй частцы Беларусі там мала было. У асноўным гэта заходняя частка Беларусі. Вось. Ну, такім чынам. Плюс мы вывучалі розныя біяграфіі, ну, уласна, краязнаўцаў. Напрыклад, Шпілеўскага ці брацяў Тызенгаузаў. Здаецца, Тызенгаус. Это быў арнітолог, здаецца. А хто быў? Браты... Не, у Тызенгауза не было брата. Браты... Так цяжка, ведаеце, цяжка прыгадваць так і вечарам. Гэта трэба мне падрыхтоўваць, прям узгадваць, якія былі ў нас асобы. Ну, сэнс у тым, што калі я все гэта чытаў, я таксама гэта зачапіла ў самае сэрца, што я пачаў разумець, што многія асобы ў нашай гісторыі, многія, яны мелі ўсё. Статус альбо шляхецтва за часамі ВКЛ, альбо дваранства за часамі расійскай імперыі. Яны мелі свой маёнтак, сваю сям'ю, у іх было ўсё. Яны маглі жыць сваё, ведаеце, файнае жыццё, ну, нічога не рабіць, проста жыць. Ну, все ж ёсць. Статус, грошы, маёнтак, сям'я, все ёсць. Ну, штосьці іх штурхала, і яны імкнуліся нешта зрабіць для нашай будучыні, для нашага краю. Альбо ў краязнаўстве, альбо у адкрыцці школаў, удасканаленні навучальнай сістэмы. Напрыклад, ну, нават прыгадаем Полацкую акадэмію ці Віленскую акадэмію, якая стала універсітэтам.
як гэта все адбывалася, якія людзі, якія там выкладчыкі былі, як яны прысвячалі сябе выкладанню, і розныя людзі, і асобы. І яны ішлі і прысвячалі всё сваё жыццё, каб пакінуць нам некую спадчыну, якая б паўплывала на нашу будучню. І гэта мяне ўразіла. І на той момант, гэта мне было 17 год, я так задумаўся. Вось яны столькі зрабілі. А я нават звязаць 2 ці 3 слова так нармальна па-беларуску не магу. Мне стала сорамна. Мне стала не па сабе. Ну вось гэта і паўплывала. Просто стала не па сабе, і плюс я доўгі час шукаў для сябе адказ. Ну, я такі чалавек, я люблю пафіласофстваваць, паразважаць. Я увесь час на любыя тэмы ў гэтым жыцці разважаю, філасофствую. І тут я таксама філасофствую, разважаў. Я шукаў для сябе адказ, бо мяне хвалявала, што я не да канца сябе адчуваў паўнавартасным беларусам. Я шукаў для сябе адказ, а што такое беларус? Я неяк пазл для сябе збіраў патрошачкі. Я сам сябе шукаў гэты адказ. Я не навязваю гэту думку іншым, гэта вось чыста мая гісторыя, як гэта было ў мяне. Таму што ў кожнага гэта свая спецыфіка ўстанаўлення да беларускай мовы, да беларушчыны. Я проста расказваю сваю гісторыю. І я пачаў разважаць. Гісторыю Беларусі я люблю. Я ёй цікаўлюся, мне цікава краязнаўства, мне цікава падарожнічаць па Беларусі. Я ведаў, што чырвона-белы сцяг сапраўдны беларускі сцяг дзяржаўны і нацыянальны з маленства і пра герб пагоню. Я ведаў гісторыю і здавалася, я шчыра люблю Беларусь. Я люблю гісторыю, я люблю традыцыі Беларусі. Но неяк пазл не складваецца, ён нейкі не да канца выглядае. Гэта няскончаная карціна. Ну, як адказ, я знайшоў, што каб скончыць гэты пазл, гэту карціну, трэба нарэшце перайсці на беларускую мову. І атрымалася. Такой матывацыі да вывучэння мовы я не адчуваў ні разу. Ось зараз мне актуальна вучыць польскую і ангельскую, но такой шалёнай матывацыі, як я вучу беларускую мову, да польскай і ангельскай няма. А реально, мне была такая шалёная матывацыя, я вырашыў для сябе, все, на наступны дзень адразу пачаў спрабаваць штосьці рабіць, чытаць, вучыць, размаўляць. Ну і праз месяц, мне спатрэбіўся месяц, каб перайсці на трасянку такую больш-менш, тому што гэта быў складаны для мяне працэс, бо у мяне кіпела галава моцна, таму што шмат трэба было вывучаць словаў, канструкцыяў, і кіпела галава. Ну, праз месяц адаптаваўся, все, пашло-паехала, і зараз з 18 года да сённяшняга дня я расійскую мову не ўжываю зусім. Ну, то бок у мяне няма такой патрэбы увогуле. То бок я вырашыў, што для мяне базавай мовай будзе беларуская, і ад гэтага я ўжо адштурхоўваюся. То бок беларуская гэта моя базавая, ну, далей вось польскую зараз вучу, ангельскую вучу, ну, расійскую я ведаю. Украінскую я разумею. Ну, ось так. Так. Мне пишуць, добра спяваеш, трэба яшчэ гаралашкі выпіць для драйву. Ну, дарэчы, я не спажываю алкаголь зусім. На даны момант, таму. Ну, гэта прагучала смешна, клас. Але я не спажываю. У хора Вунія і іншых моцна адрозніваюцца ноты і стыль спеву ад вашага выканання. Ну, пэўна так. Так. Там я пабачыў пытанне пра архітэктуру заходняй Беларусі. Я яшчэ вярнуся да гэтага. Так.
Так, добра. Яшчэ вельмі важна у гэты дзень прачытаць верш Янкі Купалы «Гэты крык, што жыве Беларусь». Чаму? Таму што гэты верш ён спарадзіў наш нацыянальны лозунг «Жыве Беларусь». Дарэч, цікава, я, напрыклад, не магу даць адказ, адкуль узнікла, з якога моманту у нашай гісторыі пачалі адказваць «Жыве вечна». Хаця зараз гэта правільна. Жыве Беларусь, жыве вечна. Але ж раней «Жыве Беларусь» яно ўзнікла дзякуючы вершу Янкі Купалы. Вось, я дайду да гэтага. І гэты верш датуецца 1907 годам. Ось, і так. То бок, «Жыве Беларусь» як такі кліч нацыянальны, яму ўжо 100 год. А вось адказ «Жыве вечна» я не ведаю калі. Хаця, зноwu, мне падабаецца цалкам добры адказ, таму я тут яго не аспрэчваю, просто такое цікавае пытанне, з якога моманту ён узяўся, я, напрыклад, не ведаю. Ну, давайте я прачытаю верш, таму што гэта важна, гэта такі таксама тэматычны верш. Ну, паехалі. Янка Купала «Гэта крык, што жыве Беларусь». Ці завылі ваўкі, ці заенчыў віхор, ці запеў салавей, ці загагала гусь. Я тут бачу свой край, поле, рэчку і бор, сваю матку зямлю, Беларусь. Хоць гарыста яна, камяніста яна, вераб'ю па калена, што сею, расце. Ды і люблю ж я яе, шкода хаткі, гумна. О, такіх няма, мусіць, нідзе. Саламянай страхой мая хатка, гумно. Непачэсна, што праўда, віднеюць яны. Ды на іх жа сваёй клаў рукой бервяно і зямлю раўнаваў пад звяны. Саламянай страхой мая хатка, тачок. Много чутак наводзяць і дум на душу. Я ў сне бачу іх, помню кожны разок, і ў сэрцы, як веру, нашу. Хатка сведкай была, як пазнаў Божы свет, з хаткі бегаў да школы вучыцца чытаць. Пры лучыне не раз гаварыў казкі дзед, у двор з хаткі хадзіў зарабляць. У тачок збожжа сена я клаў кожны год, у ім першы раз Зосі сказаў, што люблю. У ім з дзеткамі после збіраў у малот, і цяпер пры ім лазню таплю. А хоць гора зазнаў, знікла доля навек. Зося парыць зямлю, у свет дзеці пашлі. Тут жа неяк прывык да ўсяго чалавек, прырос неяк, як корч да зямлі. Тут усякая рэч, як хавора з табой. І крывая бярозка, і столетні дуб, снег холоднай зімой, траўка летняй парой, і асвер, і абцінены зруб. А бурлівы ручай, і зялёненькі сад, хоць, брат, сэрца аддай, і душу хоць аддай. Сам садочак садзіў гадкоў 20 назад. А цяпер жа вялікі, як гай. Садам гэтым я зжыўся, як з хаткай сваёй. Знаю, колькі з яго маю яблык і сліў, ночак шмат скаратаў у ім Зосі даўней. Шмат чаго ў ім я перасніў. Ой, бывала, як сонейка блісне вясной, то рай, далі Бог, захліпаецца дух, як на ўсе налады, на садок увесь той, засвяргоча рой птушак пяюх. Тут кукуе зязюля, ці шмат пражыву, там чурыкае шпак, там пяе салавей, тут крычыць вераб'і і клююць крапіву, а на ўсё сонца грае цяплей і цяплей. Цяпер глянь, браце, вокам на поле, на луг, на сівец сенажаць, на вузкія шнуры. Дзе свістала каса, барабаніў дзе плуг,
дзе з зары працаваў да зары. Тут даўгі шнур зелянее за ўсом. Бліжэй гуні адны, на іх бульба ў шар. А там далей даўгі шнур відней з жытцом, а там голы, як бупін, папар. Пасярод каўса галавісты лянок зелянее, інакш адбівае сабой. Там высаты ячмень, а там далей на бок ад ячменю дзірванчык з лазой. Ды што гаварыць, дзе я толькі гляджу, бачу родненькі край, сваю матку зямлю. Тут і людзі, а што? Аб іх после скажу. Доля іх надта ж я не люблю. А от як не любіць гэта поле, і бор, і зялёны садок, і крыклівую гусь. А што часам тут страшна заенча віхор. Гэта енк, гэта крык, што жыве Беларусь. Ось такі верш. Як вам? Ці спадабалася, як я зачытаў яго? Піша, што верш быццам бы адлюструе сучасную рэчаіснасць. Сапраўды, у мяне таксама заўсёды такое адчуванне, калі я чытаю старыя вершы, Купалы, Гілевіч альбо расстраляных паэтаў. Такое адчуванне, што яны нібыта напісаныя для сённяшняга дня. Яны не губляюць актуальнасці. Ну, як ёсць. Ну то ж, калі спадабалася, шаноўна гаспадарства, націсніце падабайку, калі ласка. Націсніце, калі ласка, я буду вам удзячны. Гэта будзе ад вас для мяне камплімент. Ось. Ну і гэта таксама нагадаю, што і трансляцыя, і выпускі, заўтра выйдзе новы выпуск. Я гэта ствараю толькі дзякуючы падтрымцы патронам, таму што я ўжо казаў, што вось, напрыклад, я сёння падпісаўся на штучны інтэлект Леанарда, ён платны, і то бок такім чынам я пастаянна вось дзесьці падпісваюся, штосьці купляю, і гэта на грошы, які мне ахвяруюць. І дзякуючы гэтаму мой контент развіваецца. Дзякуючы гэтаму я набыў камеру, то бок я назапашваў грошы цэлы год. Ну, вядома, я са сваіх дакладываў, але гэта вельмі мне дапамагло. Дзякуючы гэтаму, таксама перад гэтым я яшчэ год збіраў. То бок, адзін год я збіраў на камп'ютар, а наступны год я збіраў на камеру. Гэта вельмі все павольна ідзе, але яно ідзе. І вось я пастаянна збіраю, і потым нешта альбо набываю, альбо купляю нейкія падпіскі, альбо паглядзім далей што. Таму што я пастаянна гэтыя сродкі выдаткова на паляпшэнне якасці. Напрыклад, не буду спойлерыць, гэта ўжо потым. Таму, калі жадаеце падтрымаць мой контент, можете падтрымаць яго яшчэ на маім патрыёне альбо на спонсарскай падпісцы. Дарэчы, я зрабіў такі, каб было болей прышпільна на Ютубе. Для тых, хто афармляе спонсарскую падпіску, у іх побач значок альбо пагоня, альбо нашага нацыянальнага сцяга бел-чырвона-белага з'яўляецца. То бок, калі вы пішаце каментар, у вас побач з нікнеймам, з менушкай ёсць пагоня альбо бел-чырвона-белы сцяг. А гэтаксама вам адкрываюцца унікальныя, як унікальныя, толькі вам адкрываюцца гэтыя эмодзі з Каліноўскім, з нашымі нацыянальнымі сімвалямі, і там і калюмны ёсць, і бел-чырвона-белы сцяг, і пагоня. І я хачу дадаваць гэтыя эмодзі, тому што гэта класна. Але каб іх дадаваць, трэба больш платных падпісчыкаў, і адпаведна, трэба, каб яны раслі. Пакуль яны не растуць, і яно не рухаецца. Ось. Гэта калі вы хочаце. Калі вам гэта трэба ўвогуле. Гэтая падпіска, гэтыя эмодзі. Таму
тут вы ўжо глядзіце самі. Таму што нават калі вы проста глядзіце мяне, гэта ўжо для мяне шмат чаго значыць, калі вы пакідаеце каментары. Все, гэта для мяне все значыць, гэта вялікая падтрымка ўжо. Ось, таму калі вы пішаце каментары зараз, я вам вельмі ўдзячны, што вы са мной, што вы глядзіце, пішаце пытанні, это вельмі важна. Мне сёння прям вельмі падабаецца з вамі бавіць час. Я вось параўноўваю прамыя трансляцыі ў TikTok, я раней ладзіў у TikTok, і я яшчэ зараз ладжу гульнявыя стрымы, і нідзе такой аддачы няма, як зараз. Я даўно не ладзіў стрымы, я здзіўлены, што такая класная аддача, што шмат пытанняў, шмат людзей, шмат глядзіць, клас. Дзякую вам, шчыра дзякую, вы все класныя. Все просто да аднаго, дзякую вам. Во. Так. Я вам хотел нечто показать. Давайте разбавим тематику. У меня есть еще информация для вас, как завершить сегодняшнюю трансляцию. Давайте згуляем. Ось у Радио Свобода есть тест классный. А ён уже все. А ты гляди. А так не цікаво. А я думаю, він буде працювати. А, чекайте, він працює. Все, есть, класс. Давайте зараз, как просто разбавить атмосферу, згуляем. У Радио Свобода есть классные тесты. До речі, яны былі ў Белсата. На вялікі жаль, сайт Белсата не працуе. Я думаю, вы ведаеце чаму. Таму падтрымліваем у тым ліку маральна Белсат. Это зараз трагедыя, што адбываецца. І у яго таксама было шмат процьма класных тэстаў. І класна, скажем так, аформлена. Ну, скарыстаемся тестами Радио Свободы, потому что я хотел и там, но только Радио Свобода зараз есть у досяжности, и дякуй Богу. Нехай Радио Свобода так само, нехай з ёй все будет добре. Потому что я так само постоянно увесь час накарыстаюся сайтом Радио Свобода, там же шмат і гістарычных матэрыялаў ёсць, як і было на Белсаце. Вельмі якасных. Ну, як ёсць. Ну, поехали. Давайте разом со мной адказваць на пытанне. Гэта апытанка звязаная з таксама Днём Незалежнасці, але з Беларускай Народнай Рэспублікай. Ці добра вы ведаеце гісторыю абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі 18 года? Давайте праверым. Калі ў 20 стагоддзі беларускія палітычныя арганізацыі ўпершыню паставілі пытанне аб незалежнасці Беларусі? Калі? 15, 17, 18 год? Як думаеце? Чакаю на ваши адказы. Так, напишите класс в комментариях, думаете, калі ў 20 стагоддзі беларускія палітычныя арганізацыі упершыню паставілі пытанне аб незалежнасці Беларусі? Бачу першы каментар. В грудню 1918 roku na pierwszym zjeździe всех белорусским wywieszono flagę z napisem «Niech żyje wolna Białoruś», «Niechaj żyje wolna Białoruś», czyli zawołaniem Janko Kupały. Ага. Пані Джоно пише 17-й год так само. Пані Гост пише, можливо, 15-й год. Ну, два отказа уже есть. Это хопить. Давайте натиснем 17-й год. Не. А неправильно, а не слушно. И как вам морально было простей, я так само не веду. Я хоть, ну, так само,
Я, напрыклад, заўважыў такі момант, што я ствараю гістарычны контент, і некаторыя людзі думаюць, што я Вікіпедыя, якая ўсё ведае, всё памятае. Не. Зачастую мне працуе так, што я калі ствараю контент, ну, выпуск на некую тэму, я падчас гэтага пералапачваю безліч проста кніг, артыкулаў, матэрыялаў, крыніц, і шмат, напраўду, вычытваю, шмат інфармацыі ўзнікае ў маёй галаве, а потым я все гэта забываю. Мне прыходзіцца самому потым гэта яшчэ асвежаць сабе памяць, тому што я сам забываю. Ну вось, аказваецца, не, упершыню ідэя незалежнасці Беларусі у форме канфедэрацыі Вялікага княства Літоўскага пачала распрацоўваць беларуская сацыял-дэмакратычная работніцкая група ў 15 годзе. У 17 годзе арганізацыя «Сувязь незалежнасці і непадзельнасці Беларусі», сябрам якой быў сярод іншых Вацлаў Ластовскі, адмовілася ад ідэі канфедэрацыі з Літвой і выступіла за незалежнасць Беларусі. Паехалі далей. Калі у якім годзе ўпершыню прагучаў заклік стварыць беларускую народную рэспубліку? Джон піша, што я даты блытаю, памяць слабая. Ну, бачыце, я таксама забываю, і я таксама думаю, што 17 год, таму што гэта быў першы ўсебеларускі з'езд, такая знакавая падзея. Хаця вядома, што і раней гучалі прапановы аб незалежнасці, прычым была ідэя аб няпоўнай незалежнасці Беларусі, а ў складзе меркавальна расійскай дэмакратычнай дзяржавы. Былі людзі, якія ў гэта верылі. Но потым на вялікае шчасце прачнуліся, адумаліся і зразумелі, што з Расіі, ну, як это так? Якая незалежнасць, калі вы прагнеце быць у складзе Расіі? Не. Трэба строга. Незалежнасць, прям незалежнасць. Толькі Беларусь. Ніякай там Расіі. Гэта правільна. Мабыць, 17 цяпер будзе. 16? Ну, 2 адказы за 17. Ну, калі вы 2 адказы за 17, давайте 17. А? Я ціскаю? Я ціскаю? Давайте націсну. Так, вы маеце рацыю. Так, упершыню такі заклік прагучаў на ўсебеларускім з'ездзе ў снежні 17 году ў Менску. З'езд быў скліканы дзеячамі Вялікай Беларускай рады, якія былі заклапочаны пагрозы падзелу Беларусі для вырашэння будучыні краіны. Удзел у з'ездзе прымалі 1167 дэлегатаў з правам вырашальнага голасу і 705 дэлегатаў з правам дарадчага голасу. Разам 1872 прадстаўнікі губернскіх, павятовых і валасных земстваў, губернскіх і павятовых самакіраванняў, губернскіх і павятовых земельных камітэтаў, беларускіх салдацкіх і матроскіх арганізацый, саветаў рабочых і салдацкіх дэпутатаў, беларускіх нацыянальных партый і арганізацый. Далей. У першыя дні працы ўсебеларускага з'езду адбыўся раскол. Частка левых дэпутатаў на чале з Фабіянам Шантырам, даруйце, я не ведаю, як правільна, сышла ў губернатарскі дом на пляцы Волі, што прымусіла дэпутатаў аб'яднацца зноў. Урачысты сумесны абед, пагроза старшыні з'езду цалкам яго распусціць, лекцыі аб гісторыі і культуры Беларусі. Як думаеце, што паплывала? Просто давайте па парадку. 1, 2, 3. 1 гэта урачысты, 2 пагроза, 3 лекцыі. Напішыце проста лічбу. Што сталася прычынай? Што прымусіла дэпутатаў аб'яднацца зноў? Можа быць, лекцыя аб гісторыі? Ці пагроза старшыні з'езду цалкам яго распусціць? Прыкольна гучыць. Распусціць старшыню з'езду. Клас. Ну, як думаеце? Ну што, ёсць адказы? Ці няма? 2. Ну, я буду за 2. Ага. 2. Добра.
Не, лекцыі. Не, гэта былі навуковыя лекцыі аб гісторыі і культуры Беларусі. Дэпутатаў склікалі на сумеснае паседжанне ў шляхоцкім доме насупраць тэатру, дзе перад імі выступілі ксёндз Вінтэн Гандлеўскі, дарэчы, знакавая асоба, з лекцыі пра полацкі перыяд гісторыі Беларусі, і акадэмік Еўгім Карскі, з лекцыі пра асаблівасці беларускай мовы, а таксама пра тэрыторыю і этнаграфію Беларусі. Гэтыя лекцыі, а таксама сумеснае галасаванне за нацыяналізацыю шляхоцкага дому выклікалі ў дэпутатаў пачуццё нацыянальнага адзінства, і далей паседжанні ішлі без праблем. Гэта тое, што я і казаў сёння на трансляцыі, што прасоўванне гісторыі беларускай мовы гэта все ўплывае на самасвядомасць нацыянальную беларусаў, і таму гэта важна, і таму я гэтым займаюся. І мне самому самае галоўнае гэта падабаецца. Які найважнейшы дакумент быў прыняты на усебеларускім з'ездзе 17 снежня 1917 году ў дзень яго разгону. Дэкларацыя аб аўтаноміі Беларусі, дэкларацыя аб намеры стварыць БНР, рэзалюцыя аб самавызначэнні Беларусі. Давайте так, таксама 1, 2, 3. Раз дэкларацыя, 2. Дэкларацыя аб зноў дэкларацыя. Боже. Давайте першы варыянт. 1, другі, 2, трэці, 3. Што выбіраеце вы? Які адказ правільны? Пані Джону піша, што нават Гандлевскі быў. Так, Гандлевскі быў. Я таксама здзівіўся. Ну, вось, бачыце, як яно бывае. Ну, як думаеце, якая дэкларацыя ці рэзалюцыя была найважнейшым дакументам на усебеларускім з'ездзе? 2. Джон піша 2. Дакладна? Ёсць яшчэ? Ці будуць яшчэ 2? Окей. Ну, давайте 2. Не, гэта была рэзалюцыя аб самавызначэнні Беларусі. Менавіта яна стала прычынай разгону з'езду бальшавіцкімі камісарамі заходняй вобласці, які выкарысталі для гэтага салдатаў менскага гарнізону. Бальшавікі спачатку віталі з'езд, пасля з трывогай сачылі за яго ходам, а ў дзень прыняцця рэзалюцыі аб самавызначэнні вырашылі разагнаць. Было арыштавана 25 сяброў рады з'езду, у тым ліку яго старшыня Іван Серада. Назаўтра арыштаваных адпусцілі. Усяго рада складалася з 57 чалавек. У яе ўваходзілі Варонка, генерал Алексееўскі, Бурбіс, Дыла, акадэмік Карскі, Рак Міхалоўскі, Смоліч і іншыя. Ось так. Хто даў прытулак радзе усебеларускага з'езду пасля яго разгону? Праваслаўная царква, менскія чыгуначнікі, менскія польскія арганізацыі. 1, 2, 3. Як думаеце? Вось гэта, напэўна, складана для вас будзе, але я ведаю адказ. Вось я ведаю адказ. І цікава ваша меркаванне. Як думаеце? Ну, гэта будзе складана. Давайте мы гэта прапусцім. Гэта менскія чыгуначнікі. Таму што гэта складана. Я думаю, наўрад ці вы гэта ведаеце, таму што гэта прям такі, ведаеце, зусім аматарскі ўзровень, калі чак цікавіцца гісторыяй. 2, 2, ну. Тыя, хто напісаў 2, ты маюць рацыю. Так, гэта былі работнікі Лібава-Роменскай чыгункі. Дэлегаты з'езду 18 снежня сабраліся на нелегальнае паседжанне ў памяшканні менскага дэпо пад аховай чыгуначнікаў. Рада абвясціла сябе выканаўчым органам з'езду з правам кааптацыі сяброў. А 21 снежня выбрала са свайго складу выканаўчы камітэт 17 чалавек, які працягваў дзейнічаць нелегальна. Аднак Крацоў Макар пісаў пасля, што беларускія дзеячы і бальшавіцкія камісары нават абедалі ў адной сталоўцы і разам стаялі ў чарзе, каб паслаць тэлеграмы на гарадскім тэлеграфе. Цэнтральная беларуская вайсковая рада нейкі час дзейнічала легальна, вывесіўшы вялікі чырвона-белы сцяг з балкона дома на вуліцы Паліцэйскай 2. Цяпер Янкі Купалы. Дарэчы, балкон яшчэ можна назваць у беларускай мове гаўбец. Пішацца гаўбец.
Вось. Калі ў 1918 годзе быў утвораны першы ўрад Беларусі 21 лютага, 9 сакавіка, 25 сакавіка. Ну, як і раней. Раз, два, тры. Вашы стаўкі. Як вы думаеце, калі быў утвораны першы ўрад Беларусі? Вось першы. І давайте яшчэ таксама цікава. Так. Это печатка. Прыгожая, дарэчы, печатка была ўрада БНР. А я хачу знайсці не печатку, а адсылку. А калі проста БНР. Нават не так. Урад БНР. Не? Пэўна, трэба БНР шукаць. Вось, што хацеў. Калі вы бачыце, за маёй галавой бачна, цікавы момант, што першы герб і печатка рад БНР гэта быў сноп з касой і грабалямі, я так разумею. І тут напісана народны сакратарыят Беларусі. Это потым, пазней яны пагоню. І гэта важна. Дарэчы, класна, што яны пагоню абралі. Гэта важна. Яны зацвердзілі. Ось так. Дарэчы, таксама фан-факт. Толькі што ўспомніў. Зенон Пазняк хацеў дадаць у Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь у прэамбулу, што Рэспубліка Беларусь вядзе свае карані ад Беларускай Народнай Рэспублікі і Вялікае княства Літоўскага, што гэта ўсё ўзаемазвязана. То бок пераемнасць, дзяржаўная пераемнасць. Гэта ключавое, таму што Беларусь, яна не можа існаваць без гэтай пераемнасці, таму што гэта устойлівыя традыцыі. Яны ўжо устойлівыя, яны ўжо былі на нашых землях, то бок Вялікае княства Літоўскае, Рускае, Жамойцкае, Беларуская Народная Рэспубліка і Рэспубліка Беларусь. Гэта ўсё ўзаемазвязана ланцужком. І, дарэчы, адразу адкажу, пэўна, у вас узнікае пытанне, а што тады Літува? А я вам адкажу, што я не бачу тут ніякіх праблем у тым плане, што зноўку можна пачытаць мемуары, успаміны дэпутатаў незалежнасці пра 91 год, як дэпутаты незалежнасці ездзілі ў Літуву на сустрэчы, спатканні, і Літува ў той момант, дарэчы, дазволіла, калі гэта было немагчыма ў самой Беларусі, правесці паседжанне БНФ адраджэння. То бок у Літуве гэта сталася магчымым. І тады, калі была прынятая пагоня ў якасці дзяржаўнага герба, не было ўвогуле канфлікта. Увогуле не было пытання канфлікта. І самі літувійскія дзеячы палітычныя, яны адэкватна ўспрынялі. Все было нармальна. І то бок утваралася нармальна, адэкватная, добрасуседская сувязь. То бок няма ніякай праблемы, што яны з'яўляюцца спадкаемцамі ВКЛ, і мы з'яўляемся спадкаемцамі ВКЛ. Як, дарэчы, у нейкай часці і ўкраінцы з'яўляюцца спадкаемцамі ВКЛ. І гэта нармальна, тому што гэта сярэднявечная дзяржава, і гэта не мадэрная дзяржава. З гэтай дзяржавы утварыліся іншыя тры дзяржавы: Беларусь, Літува і Украіна. Лагічна. І то бок мы все можам быць спадкаемцамі. У Беларусі вось у нас герб пагоні, тому што гэта спрадвечны герб нашых земель. Калі адкрыць воеводствы за часамі Рэчы Паспаліты, збольшага все гарады Беларусі, там герб пагоні.
Да, ну, давайте зараз открою. Рэч Паспалітая, гербы городов, может быть, так? У меня была 10 классная картинка, Видарес, абы знайсці яго. А может быть, ВКЛ трэба? Может быть, ВКЛ? Гэта сучасныя. Может быть, просто ВКЛ? Ось гербы воеводства. Давайте глянем. Ось Амстиславское воеводство, Беростейское воеводство, Менское воеводство, Виленское воеводство. Это Украина Волынская, Новоградское воеводство, Подляское воеводство, Смоленское воеводство. Смоленчуки вылучились. Троцкое воеводство, Полоцкое воеводство, Витебское воеводство. Жамойте. Ось так, бачите, одни погони. Одни погоні. І, до речі, сьогодні я подорожнічаю по Польщі трошки так. І сьогодні у польських городах некоторых ёсць пагоні. Яна захавалася на Падляшчы. Ось такі факт. Я, напэўна, публікаваў. Давайте Инстаграм свой открою, я покажу. Ось он. И что, мы сегодня открываемся? Вот, я ездил по Польше, я спаткаў Тадеуша Костюшку у Тарнове, не, Жешуве. Есть такі город Жешаў. А вось гэта ў Тарнове я знайшоў магілу звязаную з паўстанцамі Каліноўскага. У Польшчы не ведаюць Каліноўскага, тут гэта ведаюць як паўстанне стычнёвае. Ну, для нас яно Каліноўскага, тому што ён у нас быў правадыром. І вось герб Тарнова гэта пагоня. І я нават пісаў у допісе, што гэты герб усталявалі ў 2002 годзе. Я не ведаю, чаму ў другім годзе, можа быць, яны мяняліся. Ну, гэта фактычна стары герб. Герб Тарнова, і ён належаў да гербу князёў Сангушкаў, вядомы як літоўская пагоня. Не памятаю гісторыю, можа быць, сангушкі валодалі гэтым горадам, ці яны там мелі маёнтак, я не памятаю. Ну, вось великалітоўскі князькі род сангушкаў меў герб літоўскай пагоні. І цяпер яна красуецца у якасці герба Тарнова. Это цікавы факт. У беларускіх гарадах таксама ёсць пагоня зараз. Давайте загуглим гербы Беларусі. Хоць іх стала менш, паменшала. Ну, да рэчы, таксама цікава. За часамі... пагляньце. Это па-расейску? А можна нармальна мне? Гербы Беларусі. Ну вось. Верхнядвінск. Калі ласка, пагоня. Афіцыйна. Лепель. Пагоня. Афіцыйна. Рэчыца. Пагоня. Таксама афіцыйна. Это сённяшнія гербы Беларусі. Так, это Чэракаў. Магілёў. Пагоня. Буйны горад. Таксама афіцыйна. А то што няма гэтых гербоў, якія мне патрэбны? Ладно. Ну вось печаць Богуслава. Печаць вось Казіміра, Александра Невскага, Дмітра... Это... Не, я за гэта не цямлю. Дмітрий Невский? Донский, что? Это кто? Кудысьці не туды ўхіл. Я памятаю, што у полацкіх князёў была пагоня, яна прыкладна таксама так выглядала. Так,
Ну, Богуслаў першы, стоп, а Богуслаў першы гэта у нас хто? Герцог Памераній. Чакайце. Карбута. Вось Карбут. Давайте я так загуглю. Карбут. Альярдавіч. Гедзімінавічаў. З родаў Гедзімінавічаў. Ён, здаецца, пераскрыжоўваўся неяк з Полацкам, калі не памыляюся. Ці гэта не ён быў? Бацька Альгерд. Вось, бацька Альгерд, ён, здаецца, зараз. Это ён быў? Секундачку. Вось, так. Альгерд, вялікі князь літоўскі. Ён ажаніўся з віцебскай князёнай Марыяй. Ага. І ён раней княжыў у Віцебску. І ў Віцебску ёсць яму помнік. Там ёсць помнік Альгерду. У яго гонар. Так, дзеці з Кіргайла. Нам хто трэба? Карбут. Вось, маці Карбута хто? Ульяна Александровна. Ты глядзі. Цвярская. Ага. А дзе яна нарадзілася? Новгарадская дзяржава. Смерць Полацк. Ну, вось, Ульяна Александровна жила ў Полацку. Хаця нарадзілася, так бачу, Пскоў, Новгарадская дзяржава, цікава. Марыя Віцебская. Наша крывічанка, крывічанка, напэўна, правильно. То бок. І то бок, вось печатка, калі ласка, дзе яна была. Князя Полацкага Нарымунта, калі ласка. Нарымунта Гедзімінавіча, гэта полацкі князь быў увогуле, калі ласка. Старэйшы сын Гедзіміна. Пагоня, яна была з полацкага княства яшчэ з намі. Ну, то бок, пагоня на всю гісторыю з намі. У нас іншага герба і быць не можа. Па факце. Нешта я адцягнуў увагу. Ну, дарэчы, прыкладна так. Это вось я вам дэманструю. Ну, вось паказвалі дзеячы адраджэння ў пачатку 20-го стагоддзя. І калі прымалі беларускі сцяг і герб пагоню ў якасці дзяржаўных Рэспублікі Беларусь, таксама, як жа іх прымалі, таксама прыходзілася пераўпэўніваць у 90-х гадах камуністычную номенклатуру, што гэта нашы сімвалы, тому што таксама пачалося гэта, гэта фашыстоўскія сімвалы, з імі хадзілі калабаранты і іншая бздура. Ну, нашыя дэпутаты незалежнасці, і не толькі яны, і іншыя дзеячы адраджэння, яны проста прынеслі, зладзілі выставу у доме ўрада. Здаецца, у мяне адкрыты вытокі. А я так знайду. Пагоня, выстава. Пагоня, дом урада. Так, а я так не знайду хутенька. Там ёсць класны здымак, дзе стаіць, здаецца, Сергей Навумчык і тлумачыць спадарам, што пагоня гэта наш сімвал. Гэта класны здымак такі. Пагоня наш сімвал. Дарэчы, не гэта. Здымак выбараў. Той злашчасны. Дарэчы, таксама гэтага не павінна было быць, таму што дэпутаты незалежнасці, яны супраціўляліся, каб дадавалі пасаду прэзідэнта, таму што яны заўпэўнівалі іншых, што калі дададуць пасаду прэзідэнта, то гэта немінуюча створыць сітуацыю, што дыктатура з'явіцца ў Беларусі, што прыйдзе дыктатар і Беларусь зноў акажацца ў дыктатуры.
Ну, так і казалася, тому што паводле іх плана, каб Беларусь загаварыла ў беларускай мове, патрэбна было 10 год, каб перавесці дакументацыю, школы на беларускую мову, стварыць універсітэты. Ну і адпаведна патрэбна было 10 год жыцця ў парламенцкай рэспубліцы, каб дыктатура ніколі не здарылася. Гэта, дарэчы, зараз адказ на пытанне, раней было пытанне, а што б калі б не было б Кебіча, Лукашэнкі. Ну, па-першае, гэта неправільна, напэўна, спекулировать на гісторыі, тому што мы не ведаем, як бы было. Можа быць, хтосьці іншы прыйшоў. Ну, вось меркаванне дэпутата незалежнасці, не памятаю, хто сказаў. Можа быць, і Сергей Навумчык, што калі б беларусы пажылі б яшчэ 10 гадоў у парламенцкай рэспубліцы, а не 5 ці колькі там 4 гады, то б дыктатуры б не было. Чаму? Таму што скліканні яны б адну за адной змянялі б і прыходзілі б новыя людзі ў парламент і пра незалежны, пра дэмакратычны, пра нацыянальны. Ну, то бок іх было б больш. І было б лепш сітуацыя, то бок хутчэй з усяго. Наша возьме піша, што прывітанне ўсім. Нарэшце Усіслав зразумеў, што мы не хочам сыходзіць на іншыя пляцоўкі. Гэта я таксама зразумеў, тому што тут не столькі гісторыя пра іншыя пляцоўкі, колькі пра тэматыку, тому што ёсць такая рэч, што калі набіраеш аўдыторыю на паводле адной тэматыкі, а ў мяне гэта выразная гісторыя, ну і дапушчальна беларуская мова і нейкі я рабіў відэа пра беларускамоўныя каналы, яны таксама гэты контент добра заходзіць, такое заходзіць. Гульні не зайшлі. То бок слаба людзі адгукаюцца, хаця там ужо 107 падпісчыкаў, што таксама для мяне клас, фенаменальна, то бок я гэтага не чакаў. І гэта хутка набралося, улічваючы той факт, што я правёў усяго 5 трансляцый усяго. Хоць я даўно пачаў стрыміць, я правёў толькі 5. Я не актыўна ладзіў стрымы. Заважна, што людзі не адгукаліся. А вось акурат трансляцыя ўнутры канала па гісторыі, калі ласка. Таму так, буду надалей так ладзіць. Pan Mariusz pisze, w Polsce jest bardzo duża ilość herbów pogoni. Wiem o tym. Wiem, że jest. Widziałem na własne oczy. Wiem. Так, колькі ўжо трансляцыя ідзе? Ці не стаміліся вы глядзець трансляцыю? Ёсць такое у мяне пытанне да вас, панове. 2 гадзіны. 2 гадзіны. Напэўна, ўжо трэба закругляцца, я так думаю, сканчваць. Давайте я буду сканчваць. Пэўна, я сёння шмат адцягваў увагу, я шмат чаго не расказаў, чаго я хацеў расказаць. Таму што шмат я расказваў і іншага, не звязана з тэматыкай. Калі вам падабаецца, то окей. Мае сэнс. Ну і плюс я прызнаюся, так як ідэя правесці стрым, трансляцыю такую з'явілася спантанна, я і не паспеў грунтоўна падрыхтавацца. То бок гэта ідэя была спантанная, і я не рыхтаваў так матэрыялы, каб яны ляжалі і адна за адной ішла, як прэзентацыя. Не ведаю, можа быць і окей, можа быць вам і падабаецца жывая мова, размова, што гэта не выпуск, гэта не лекцыя нейкая, а мы з вами проста размаўляем. То бок ёсць нейкая вылучаная тэматыка і ёсць вашы пытанні, я вам адказваю і нешта расказваю са свайго жыцця. Чаму і не? Гэта цікава. Ось пані Джоні піша, што ён вечэрае.
Ну, гэта таксама у гэтым і сэнс, што вы можете слухаць мяне, калі вы кудысьці едзеце і ідзеце, бегаеце, займаецеся прабежкай ці нешта ідзіце. Гэта як падкаст хутчэй, хаця мы з вамі і нешта глядзім разам візуальна. Ну, тым не менш. Давайте вось як. Давайте вось як. Пра што я вам расказаў? Я расказаў, што незалежнасць складана здабывалася, што былі дэпутаты незалежнасці, што былі іншыя сілы, акрамя дэпутатаў незалежнасці, іх было 35 чалавек, было 221 дэпутат пракамуністычныя, альбо яны былі такія незацікаўленыя ў незалежнасці, альбо выразна супраць незалежнасці, як, напрыклад, з дэпутатаў не прыгадаю, но вось быў Кебіч, ён быў старшынём Саветаў міністраў, ён быў выразна супраць, і ён нават выдаў кнігу мемуарал, боже, ты мой, матка боская, мемуаралы, у мяне ўжо язык блытаецца. Зараз Кебіч, успаміны, і там была ў яго кніга. І што, няма кнігі? Няўжо мне прыйдзецца гугліць Кебіча ў расійскай мове? Не хачу, ну ладно. Кебіч. Я, дарэчы, нават не памятаю, як пісаць у расійскай мове. Калі шчыра. Але я хачу паказаць вам кнігу яго. Моя гісторыя, здаецца, называецца. Што я націснуў? Кніга Воспоминания. Здаецца, спакуса ўладай. Спакуса ўладай, здаецца, называецца. І гэта яго ўспаміны. Ён чыста ў гэтай кнізе прызнаўся, напэўна, ў ёй, што як все было. Як у 90-х годах, што увесь урад Беларусі праслухоўвалі расейцы, расійскія спецслужбы, як бы все кантралявалася. І як бы гэта паказвае маштаб, наколькі все было сур'ёзна і складана. Таму што каб яшчэ і не гэты чыннік, каб не Расія, якая увесь час на свае рукі цягнула да нас і спрабавала перашкодзіць нам уладзіць нацыянальную самастойную палітыку, было прасцей нашмат. Таму што ёсць такі момант, што Кебіч, ён да 93 года поўнасцю боже, у меня язык блытаецца. Ён падмяў, карацей кажучы, СМІ пад сябе. І шмат выдаткаў сыходзіла проста на прапаганду супраць незалежнасці. А што, можа, трэба нам у Расію пайсці, а нам тая незалежнасць не патрэбна. Усялякая бязглуздзіца і бздуры супраць БНФ адраджэння, супраць Шушкевіча, супраць незалежнасці, супраць усяго. Толькі вось Расія. Вось Расія гэта правільна. Незалежнасць не патрэбна. І вось такая была прапаганда. І гэта, насамрэч, тое, што кажу, што менавіта нацыянальная самасвядомасць, вось над чым трэба працаваць. Таму што што будзе з дзяржаваю і з краінаю, гэта вынік медыйнай працы. Хто і як змагаецца за розумы людзей. Для параўнання, газеты, якія былі прапагандысцкія, выходзілі проста тоннамі. А кніга Владимира Орлова «Лісоўчыкі», я вам пакажу. Верніце мне беларускую мову, калі ласка. «Лісоўчыкі». Кніга Орлова. Здаецца, «Лісоўчыкі» называлася. А я яе не сцягнуў. А вось. Я пераблытаў. 5 мужчын у леснічоўцы. Уявіце такую сітуацыю. 91 год по 95 год. Мы з вами думаем, што там была вось чысцюткая незалежнасць. Для параўнання. І дэпутатам незалежнасці, і незалежным выданням, і газетам, і
усім тым, хто прагнуў незалежнасці і ўмацавання нацыянальнай самасвядомасці ў шырокіх масах, ім такія палкі ў колы ставілі. Гэта жах. Напрыклад, вось яскравы прыклад. Уладзімір Арлоў. Ён год не мог выдаць адну кнігу. Адна кніга. Арлоў яе выдаваў. Здаецца, 93-м падпісаў на выданне, 94-м выдаў. Цэлы год не мог выдаць. У той жа час прарасійскія бізнэсоўцы спансіравалі на расійскай мове шмат кніг, і яны выходзілі тонамі, процьма. Адна беларуская кніга, прычым годная, Уладзіміра Арлова, 5 мужчын у леснічоўцы. Класная кніга. Цэлы год не магла выйсці. І гэта незалежная Беларусь, як бы, да Лукашэнкі. Это вось паказвае, наколькі ўсё складана. Але зараз нам прасцей, таму што ёсць YouTube, ёсць TikTok, ёсць Twitch, ёсць Kik і самыя розныя пляцоўкі, дзе можна захопліваць свядомасць моладзі. І зараз нам пакуль складана, таму што я перакананы, што каб шырокія масы зацікавіліся беларушчынай, для гэтага патрэбна нацыянальная палітыка. Беларускія школы, каб все было на беларускай мове, з беларускім пунктам гледжаннем на гісторыю, каб моладзь ведала гісторыю, каб пастаянна ладзіліся БНР, дзень волі, ось як БНР-100 быў, святы, дзяды, іншыя святы, каб пастаянна нешта азначалася нацыянальнае, каб моладзь гэта бачыла, каб яна натхнялася, каб выходзілі, каб было спанцаванне музычных беларускіх гуртоў, беларускіх фільмаў, каб беларусфільм не фільмаваў бясконца пра гэтую велікаайчынную вайну, каб нарэшце зняў пра, напрыклад, слуцкі збройны чын. Каб такі фільм быў. Каб зняў фільм пра Каліноўскага, хаця ёсць, дарэчы, савецкі фільм пра Каліноўскага, што цікава. Але мы не маем сучасны фільм пра Каліноўскага. Дарэчы, палякі знялі фільм пра паўстанне стычнёвы, а мы свой такі фільм не маем. Хаця там, у тым польскім фільме, ёсць пагоня, напрыклад, што самае цікавае, такая адсылка да нашых гісторый. Але мы свой фільм пра Каліноўскага не маем, пра Касцюшку не маем, пра, далі Бога, взяць хоць падзеі 90-х гадоў, як здабывалася незалежнасць. Не дакументальныя фільмы, а каб рэальна быў класны, не ведаю, серыял, як фільмуюць Netflix, як яны там рабілі пра чарнобыльскую трагедыю. Такі ж фільм можна зняць пра як здабывалася незалежнасць. Там такі трылер будзе, мама мія. Як Лукашенко захапіў уладу, прямо зрабіць фільм, серыял, каб яно серыялам выходзіла. Было б круто. Пра Усіслава Чарадзея можна. Я перакананы, што пра Усіслава Чарадзея можна зрабіць сусветна вядомую гульню. Як гэта было з Ведзьмаром, класна можна зрабіць пра князя, які ператвараецца ў тура, сокала і ваўка. Гэта ж рэальна бомба. Гэта рэальна можа стаць такім, я не ведаю, папулярным мастхэвам, што у гэта гуляць все захочуць. Таму што, паглядзім, як, напрыклад, Нарвегія, Данія прасоўвалі сваю культуру. Пра Скандынавію, пра скандынаўскую міфалогію, пра вікінгаў мы все ведаем. Напрыклад, ёсць серыял «Вікінгі». Класны серыял, насамрэчы. Мне спадабаўся. Чаму б не зняць пра полацкае княства, як князь Вячка адбіваўся ад крыжакоў, альбо Глеб Гарадзенскі адбіваўся ад крыжакоў. Гэта розныя часы, але таксама эпічна. Як Настасья Слуцкая, гэта таксама цэлы можна фільм зняць, альбо серыял, як яна, калі яе муж, які не мог адбіцца ад татар, мангола-татар, калі памёр яе муж, яна ўзяла княства ў свае рукі і нарэшце змагла адбіцца раз і назаўжды. Гэта такія фільмы могуць быць, гэта такія серыялы могуць быць. І на гэтым все будуецца. Вось калі будзе контент, калі будзе музыка і калі гэта будзе спансавацца дзяржавай. Я перакананы, што все будзе. Все будзе Беларусь, будзе беларуская мова гучаць, будзе тренд на беларускую мову, мода. І, ў прынцыпе, гэта будзе шчыра ад сэрца у моладзі, і старыя будуць пераходзіць, я ўпэўнены. Усяму час. Таму все у нас будзе, все будзе класна.
ці будзе стрым з гасцямі. Пакуль я не планаваў, я зараз думаю ладзіць вось такія стрымы, як зараз, каб, як я ўжо сёння агучыў у пачатку, што буду ладзіць тэматычныя стрымы, то бок выходзіць выпуск, заўтра будзе выпуск, і праз тыдзень, у суботу наступную, я падрыхтую шырокі матэрыял, то бок будзе выпуск са скарочанай такой цікавай інфармацыяй. То бок я для выпуска выбіраю самае-самае цікавае і сціслае, каб гэта глядзелася дынамічна. А на этэрах я буду разбіраць для вас, паказваць ужо болей шырокія прыклады, болей шырокія там моманты. Ну, напрыклад, у меня быў выпуск пра беларускую лацінку. І там я коротка паказаў, як ёй пісаць, гісторыю. А я могу болей шырока паказаць. Мы з вами можам падчас этэру папрактыкавацца. Я магу для вас практыкаванне падрыхтаваць, каб вы ўспомнілі. Старашкевіца такое можна правернуць, каб цэлы этэр прысвяціць Тарашкевіцы. Каб я вам патлумачыў, я бы зрабіў для вас разбор, як карыстацца Тарашкевіцай, як ёй пісаць, якая там логіка ў граматыцы, дзе браць кнігі, напрыклад. Я бы зрабіў такі этэр, напрыклад, чаму не? І хай ён ляжыць, і вы маглі бы вяртацца да яго пазней і глядзець, пераглядаць, было б класна. Пані Джоні піша, што нашы габрэі стварылі Галівуд, чаму ж не стварыць? Таксама можна будзе этэр правесці. Я ж рабіў выпуск, куды падзеліся габрэі з нашай зямлі. Магу правесці этэр, прысвечаны беларускім габрэям. Такі пашыраны, разабраць всіх максімальна зорак галівудскіх, які маюць габрэйскія беларускія карані, габрэйска-беларускія карані, як яны склаўся лёс у Ізраілі, у ЗША, у самой Беларусі, і успомніць матэрыял па таму выпуску таксама прыгадаць. Было б класна. Таму вось. Гэта што тычыцца тэматычных, таму што, калі тэматычныя, госці не запросіш. Але, магчыма, тэарэтычна, калі будзе такое ў мяне натхненне, я, можа быць, кагосьці запрашу. Пакуль не ведаю каго, было б класна, можа быць, кагосьці медыйнага ці гісторыка. Пакуль не ведаю. Пакуль я не спрабаваў, але было б класна. Но пакуль што буду ладзіць адзін, які я і зараз акрэсліў, то бок гэта будзе тэматычна. Калі не будзе тэматыкі, то будзе чыста размоўна, як зараз. Будзем размаўляць, я буду адказваць на вашыя пытанні, назапашваць вашы пытанні, на якія не адказаў, таму што не ведаю адказу альбо прапусціў, і падрыхтоўваць на наступныя этэры. Буду проста матэрыял падрыхтоўваць і, дарэчы, таксама вось, чому бы і не, тут напісалі пра TikTok, што трэба ісці ў TikTok. У мяне таксама ёсць TikTok аккаунт, і пэўна, таксама я возьму ваши пытанні за сёння, некаторыя вось пра бела-чырвона-чорны сцяг. Зраблю пра гэта ролик, чаму не, апублікую TikTok, Instagram. Таксама варта зрабіць. Таму давайте на апошні я вам хацеў паказаць з фільма 52-ю хвіліну. Там нешта было важнае. Але я ўжо не памятаю што. Давайте на гэтым скончым. На гэтай прамове зараз я вам знайду. Там класная прамова, і мы на гэтым скончым. На бок дэмакратаў і на бок Ельцына яшчэ да мітынга перайшлі Разанская. Пускаем виноваты наша злога. Перайшлі на бок Так, далей. да ўлады паспрабавала прыйсці антынародная, антыканстытуцыйная хунта. Ой, подарки людей, народ вышел Конституцию, а вы там не обороняете. Заявлення військовців. 20 жнівня у городі Мінську групою офіцерів створено білоруське згуртування військовців. Я приветствую
присутствующих компроміс быў зжаці перамовы. Той саюзны договор, які быў падрыхтаваны у Новагародзе, быў кампрамісны, але кампраміс быў за кошт рэспублік. Фактычна гэта быў договор, калі б яго падпісалі, каланіяльны. Ён нам прынёс толькі шкоду. Але тое, што прапанавала хунта, гэта ўвогуле не каланіяльны нават статус, гэта статус акупацыйны. Зараз ішла размова, я так думаю, пра дамову савецкую яшчэ тую 1922 года, калі утвараўся Савецкі Саюз афіцыйна, і Савецкая Беларусь далучылася. Зенон Пазняк зараз тлумачыць, што гэта хутчэй была як акупацыя. Вот апошняя навіна прынеслі зараз са страйкама бюро ЦК КПБ цяпер выступила з заявай у падтрымку хунты. Не трэба іх баяцца. Хай яны нам не пагражаюць, хай прымаюць свае заявы у падтрымку хунты, лава для падсудных будзе шырокая, усе памесцяцца. Што мы бачым у сувязі з гэтым пераваротам? Першае, гэта удар па нашым суверэнітэце. Яны не хочуць нас прызнаваць як рэспубліку, як народ. Яны нам дыктуюць свае законы цераз свае органы. Ёсць у нас органы двойного падпарадкавання, это КДБ, там, МВД, войска. Яны не прызнаюць нас як суверэнных, так сказать, носьбітаў. Яны не прызнаюць нашу рэспубліку. Таму на гэтай сесіі трэба паставіць пытанне об наданні конституційного статуса Декларації незалежності Білорусі. Гэта абавязкова трэба зрабіць. Вось, гэта ключавое. Это які год? 91-й. Гэта, я так разумею, перад тым, як надалі статус Декларацыі аб незалежнасці юрыдычную сілу. Так, гэта той момант, 27 ліпеня 90 года, як бы дэкларацыю прынялі, але камуністычная частка, яна супраціўлялася, яна не хацела надаваць ёй сілу, яна віляла хвастом. І вось спадар Зенон пра гэта кажа, што яны супраціўляліся. І гэта паказвае, наколькі прыйшлося шмат высілкаў прыкласці, каб здабыць незалежнасць. Таму што, уяўляеце, сітуацыю. Вы дэпутат незалежнасці. Вашых паплечнікаў, вось вы дэпутат, ваших паплечнікаў, уключаючы вас, 35, супраць вас 221 чалавек. І все яны не хочуць, каб адбылася незалежнасць сапраўдная. Таму што дэкларацыю як бы прынялі, а законы статус не надалі. І все, і што рабіць? Многія бы людзі проста апусцілі бы рукі і сказалі: ай, складываю я свае абавязкі і іду дамоў. А яны, 35 чалавек, яны пайшлі на паралом. І яны мелі рацыю, яны, дзякуючы іх характару, лідарскім якасцям змаглі здабыць незалежнасць, тому што яны змаглі гэту перашкоду пераадолець. Гэта вельмі крутая гісторыя. Далёка не все народы маюць такую гісторыю, такіх дэпутатаў незалежнасці. Гэта вельмі крута. І гэта варта шанаваць. Варта шанаваць, і я лічу, што дэпутатаў незалежнасці у незалежнай Беларусі сапраўднай варта будзе ушанаваць, як належыць. Наконт помніка не ведаю, і тут як яно вырашыцца, ушанаваць варта, каб кожны дзіцёнак ведаў, што былі дэпутаты незалежнасці, што яны прынялі дэкларацыю. Можа быць, все 35 імёнаў цяжка запомніць, ключавыя імёны варта ведаць. Васіль Быкаў, які быў сябрам БНФ адраджэння. Ён не быў дэпутатам, ён быў сябрам. Зенон Пазняк, Сергей Навумчык, Юрась Беленькі, Лявон Баршчэўскі. Такія імёны варта ведаць, памятаць. Мы павінны гэта мець. Інакш у нас няма тады аргументаў. У нас няма аргументаў. Яны, так сказаць, могуць, любыя прымаць рашэнні, таму што мы ніхто, а кіраўнік у нас Дементей. Практически все и членами ЦК уйти в отставку, либо До рэчы, паглядзіце, малады хлопец прайшоў на ўзрост людзей.
Ну, тут людям, напэўна, то бок, калі ўлічваць таго маладога хлопца, ну, ад моладзі 20 до 40-50 год, то бок тут самыя розныя людзі. І нельга сказаць, што беларусы не змагаліся за сваю незалежнасць. Вось, яны стаялі, яны былі. Так, гэта, ну, не все 100% беларусаў. І большая частка ім было да лямпачкі, але, ну, як я і казаў раней сёння, актыўная меншасць, яна і вырашае лёс і краіны, і ты любога іншага пытання. Тому што актыўная меншасць, на то яна актыўная, яна праяўляе, яна, скажем так, яна статыстычна набліжае себе да поспеху, тому што, ну, гэта звычайны закон жыцця, што каб штосьці адбылося, ты не можаш забяспечыць сабе поспех у гэтым на 100%. Але калі ты будзеш хоць штосьці ў гэтым напрамку рабіць, ты наблізіш сябе да гэтага. А калі ты нічога не будзеш рабіць, ну, нічога не адбудзецца. Таму людзі рабілі, яны выходзілі, яны стаялі з нацыянальнымі сцягамі, з плакатамі, падтрымлівалі дэпутатаў незалежнасці. Это важна. Он якая. Прысяга, вернасць. Вось так. А вось гэта, дарэчы, выходзяць дэпутаты камуністычныя, здаецца. Вы чуеце, яны людзі асвістваюць іх і крычаць хунта, фашысты. Ну, то бок такое рэальна ўявіць, не ведаю, там у Расіі, ну, нават умоўных дэмакратычны перыяд, яны ж, ну, ёсць такі міф, што ў Расіі быў дэмакратычны перыяд. Там і хто там быў? Я ўжо заблытаўся, Ельцын прэзідэнтам быў першым. Ну, там такой сітуацыі не было. Ну, то бок улада змянілася, Пуціна паставілі, ну, спачатку Ельцын сам себе паставіў, потым Пуціна паставілі, як бы людзям нармальна было. А тут вось, калі людзям даць волю, беларусам, калі ласка, яны праходу не дадуць. Вось так. І гэта дэпутаты, ну, ты самыя камуністычныя дэпутаты. І вы уяўляеце, які маральны ціск гэта на іх, скажем так, як на іх гэта ўздзейнічала. Вось гэта паўплывала на тое, што яны дэпутаты змаглі іх схіліць прыняць свае правілы, прыняць дэкларацыю аб незалежнасці, прыняць нацыянальныя сімвалы, каб беларуская мова была адзінай дзяржаўнай мовай. Хаця хачу прызнаць, што многія праекты, іх было 16, здаецца, многія праекты былі адхіленыя, таму што гэта эйфарыя, гэта боязнь, яна праз пэўны момант прайшла, у гэтых яны так акрэплі і перасталі баяцца. Ну, гэта ўжо далей было па часе, это ўжо мае свае нюансы. І, ну, на даны момант яны баяліся. Яны баяліся, іх вось асвіствалі, іх называлі хунтай, фашыстамі. Ім было не па сабе, я думаю, так. І як гэта было чуваць у самім доме ўрады, гэта ачмурыць важна. Ну, ось такая сітуацыя. То бок людзі іх пракліналі за тое, што яны рабілі. То бок антынацыянальныя дзеянні, антынацыянальныя крокі. Ось, людзі добрыя, сёння наш лёс вырашаецца на плошчы ля дому ўраду. Дапамажыце дэпутатам ад апазіцыі БНФ усе на плошчу. І людзі выходзілі. І тады гэта працавала. Вообще, и коммунистов заборонили, за незалежность.
Ну, важны момант, што гэта спрацавала ў пэўны перыяд, пэўны адцінак часу. Такое не заўсёды працуе. І яно так супала, што ўсё разам пашанцавала. Таму да, тыя падзеі, якія адбыліся, гэта ну унікальная з'ява. І нам ёсць чым ганарыцца. А вось уласна унеслі сцяг беларускі, здаецца, у той момант, калі яго зацверджвалі як дзяржаўны, я так калі правільна памятаю, класны здымак, я яго абажаю. Ну, ось такая сітуацыя. Напишыце, калі ласка, у чаце, ці была вам цікавая трансляцыя. Тут прашу, калі ласка, быць шчырамі, калі не, то не. Я вас зразумею. Можете, давайте я спрашчу задачу. Калі вам вельмі спадабалася, напишыце, калі ласка, словамі. Калі лень пісаць, калі вам спадабалася, напишыце плюс, калі не спадабалася, мінус. Цалкам спакойна можете пісаць і мінус, і плюс, як вам заўгодна, тому што гэта паўплывае на палепшэнне якасці, тому што я арыентуюся хутчэй на вас, на гледачоў. Зараз мы будзем сканчваць трансляцыю, хоць я і казаў паўгадзіны таму, што я сканчваю, ну, зараз я ўжо направду сканчваю. І гэта апошняе пытанне. Калі ласка, напішыце ў чат плюс, калі вам спадабалася гэта трансляцыя, мінус, калі не. Буду ўдзячны, калі вы распішыце, калі штосьці спадабалася, калі ласка, азначце гэта, калі не, то не. Гэта для мяне важна. Таму мне вельмі важна разумець, ці спадабаўся вам такі фармат трансляцыі, ці мае сэнс іх ладзіць надалей, таму і прашу. Калі спадабалася, напішыце, калі ласка, плюс, калі не, то мінус. Для майго разумення. То бок, калі вы націснеце мінус, вы ніяк мяне не пакрыўдзіце, вы толькі дадзіце зразумець, што ну трэба неяк, не ведаю, там палепшыць, змяніць, может быть, болей дынамічна гэта расказваць, альбо болей інфармацыі вам даваць. Таму што, як я і казаў, гэты этэр, ідэя яго правесці узнікла спантанна, і я асабліва так не рыхтаваўся, і проста захацелася правесці яго. То бок запачаткаваць, таму што ёсць такі момант псіхалагічны хутчэй для мяне, як для блогера, што каб штосьці паставіць на рэйкі, каб яно на сталай аснове рабілася, трэба пачаць, хоць неяк, хоць як. Ну, я вырашыў сёння пачаць, то бок сёння я асабліва не рыхтаваўся. Хаця я шмат хацеў расказаць інфармацыі, шмат матэрыялаў паказаць, таму што я памятаю, што ёсць класныя відэа з парадам, як вайскоўцы ідуць з чырвона-белым сцягам. Гэта вельмі прыгожа. Шмат матэрыялаў, як Білл Клінтон прыязджаў у Курапаты, класнае відэа. Я гэта ўсё хацеў паказаць і расказаць, але, напэўна, я буду гэта тады драбіць. Вось я зараз узгадаў Білла Клінтона. Можа быць, я падрыхтую трансляцыю і раскажу пра Курапаты, пра Білла Клінтона, як ён прыязджаў. Можа быць, туды я гэта дадам. І так далей. Можа быць, буду драбіць. Корк піша: «Прывіт, вітаю». Так, вы пішаце ў чаце, што плюс, так, мне было цікава, дзякуй. Было б больш цікава з віктарынамі ды і госцямі на стрыме. Окей, Джоні, я зразумеў. Прашу, калі ласку, дакладніць пра віктарыны, якія яны могуць быць. То бок, што гэта маецца на ўвазе? Шчыра дзякуй, вельмі спадабалася. Прывіт, я ўжо павітаўся з Коргам. Было класна, але деякі тэмы були менш цікавымі і були теми цікавіші. Швідригайло, я слушно прочитав?
ці можна вас папрасіць класку дакладніць, ну, коротка, што было цікава, пару момантаў, і пару момантаў, што было нецікава. Я не кажу, каб все вылучаць, пералічваць, просто 1-2 моманты. Калі ласка. Дакументалкі былога часу, спевы, усё спадабалася. Дакументалкі файна, віктарыны. Пані Джоні, калі ласка, удакладніце пара віктарыны. Што вы маеце на ўвазе пад віктарынамі? То бок гэта апытанка, як тую, што мы праходзілі сёння пра БНР, Беларускую Народную Рэспубліку, такога кшталту. У прынцыпе, я ж мог бы і рыхтаваць самастойна такія апытанкі. Не толькі знаходзіць. Чаму не? Хаця, мне здаецца, цікавей знаходзіць, таму што яно ўжо гатовае, як бы можна, скажем так, праходзіць. То бок апытанка спадабалася. Окей, я запомню. Добра, дзякую вам. Калі гэта ўсё, калі гэта вось вы выказалі то, што хацелі выказаць, то тады на гэтым я шчыра дзякую усім, хто глядзеў сёння. Дзякуй, што былі са мной. Дзякуй, што глядзелі, слухалі. Заўтра вельмі важны дзень. 25 жніўня, дзень, калі дэкларацыя аб незалежнасці Беларусі набыла юрыдычную законную сілу, і Рэспубліка Беларусь здабыла сваю незалежнасць. Яна здабыла, яна не ўпала з небес у рукі. Гэта зрабілі дэпутаты незалежнасці. Памятайма, шануйма. Таксама загадзя дзякую тым людзям, якія гэту трансляцыю потым паглядзяць у запісу. Ну і таксама, ласка, калі вы яшчэ не ціскалі падабайку, націсніце. Буду вам вельмі ўдзячны. Пашырце гэту трансляцыю, я яе нікуды не буду хаваць, яна застанецца на канале. Нагадаю, што заўтра выйдзе новы выпуск. Чакайце яго, націскайце на маім канале званочак, каб не прапусціць. Падпісвайцеся на мой тэлеграм, таму што там заўсёды выходзяць анонсы і плюс дадатковы контент. Я там заўсёды публікую то, што не ўвайшло ў выпускі, дадатковую інфармацыю. І крыніцы там на кнігі, калі людзі просяць, я туды дасылаю. Всё там. І таксама, нагадваю, тэлеграм называецца «Тутэйшы шляхціш». «Тутэйшы шляхціш», як мой YouTube-канал. Ну і калі вы жадаеце падтрымаць мою дзейнасць, то падпісвайцеся на мой Patreon альбо спонсарскую падпіску на сваім YouTube-канале. Я буду вельмі вам удзячны. Яшчэ раз дзякую. Жыве Беларусь, слава Ўкраіне, нег жые Польска і дабара наш.